Добрай раніцы, мои шановныя. Я не аўтарак, як заўсёды будзем працягваць нашу гульню ў Лонгдарк. Так, мы, дарэчы, там добрую вандроўку такую арганізавалі сабе, так? Бо мы і падарвалі бункер, здаецца, на мінулым стриме. Дайце паглядзець яшчэ. Так. Выбачаюся тут адразу. Адразу напісалі па працы, бачыце, і гэта працоўнае пытанне будзем вырашаць, таму што сёння будзе, я ўпэўнены, што будзе напружаны дзень. Вось, шмат што будзе адбывацца. Там на працы маецца на ўвазе, ну і на стриме, адпаведна, мы таксама будзем яшчэ глядзець, бо нам трэба спачатку сюды зазірнуць, сюды. Альсевіч, вітанашкі табе, вітанашкі, рада цябе бачыць. Так, мяса трэба не здабыць сабе, яшчэ рыба ў нас там была, 4 кіля. Вады, бярозка, да зусім тут няма нічога, слухайце. А які у нас там час? Слухайце, ну, так, бярозка ё. Зараз мы, адпаведна, ваду. У нас тут 0,98. 4, так, возьмем. Гэта ё. Трейдер ТТВ, вітанашкі, дзякуй. Бажаю міцнага здароўя. Незвычайна, мне неяк здароўя ніхто не зычыць. А вот ты вось бачыш. Прыемна, дзякуй, велічэзна, дзякуй. Так, гэта мы загострым. Зараз паглядзім, што мы з сабою маем. Трэба ўпаляваць пайсці нейкага ваўка альбо аленя. Стуль узяць гэтыя 4 кіля мяса. Адпаведна, рыба маецца. Яшчэ раз. Так, бярозку я толькі што ўзяў, вада ўзяў, рыба маецца, адпаведна, толькі 4 кіля рыбы, мясам. Так, ну а потым мы будзем займацца вырабніцтвам, я так мяркую, куфара. Бо гэта вось было апошняе заданне, якое мы атрымлівалі ад гандляра, падараваўшы сенепашнапрацным беларусізатарам Кразіс Ремайстер. Выдатна, Альсевіч. Працягвай, не спыняйся, ты малайчына. Так, глядзіце, у нас тут смецце падбяром. Што я зараз зраблю? Я зараз аднясу ўсё неабходнае туды бліжэй да скрыні. Мы з вами паглядзім наўкола, каго мы тут можам упаляваць. Хто ў нас паблізу маецца. Крацей, скінем ваду 2 кілаграмы, правильно? Вось. І так, лёгка. Так, я забіваў, падаецца, тут ваўка гэтага, які цягаўся, правда ж? Ну так, чай за ўсё забіваў. Яшчэ не трэба забывацца зараз, што у нас іншая складанасць. ВРВ наляцеў, о, вітанашкі. Мабыць, у гэтым месяцы выпушчу сам пераклад. Ачмурэнна. Так, згодны з трейдером ТТВ. Выдатна. ВРВ, ауф, вітанашкі. Меты Ігоры, вітанашкі. Гаудую дынькі былі. Нармалёва ангельская, хлопча. Так, яшчэ трэба зачапіць рыбу. Нейкі вецер падымаецца не вельмі добра. Я такое не ухваляю. 2,26. Гэта не. Ну вось гэтыя дзве аднясом. Так. Ну, а што яшчэ было чакаць, слухайце, завіруха. Зараз мы ў такім выпадку залезем у хату, раптам што нам не будзе хапаць ежы, дык спусцімся сюды. Алень. Бачце? Адпаведна, зараз мы яго і ўпалюем.
Ну, толькі адзінае, каб нам хапіла трываласці і тэмпературы. Так, там працы, думаю, не шмат. Паглядзім. Так виходить, що тобі там вже немає робити зміни мінімальні від ремайстера. А хто його ведає, там треба глядіти, я так розумію. Все одно у ремайстера треба переглядати абсолютно все. Тому що часом додають контент, коли роблять гэты ремайстер. Мэта накіравана, набіраем трасянку, бо трасянка гэта гвалт над расійскай мовай. Добрый жарт. Ось я цягну зараз рыбу, а яна у якім стане у мяне, слухайце, бо ён жа ж не возьме 50%. Можа, я марна цягну яе зараз, халера. Нешта я на гэта забыўся зусім. Ось один, другі. Дзе гэта рыба? 84, добра. Та чакай ты, божах. Ось так. Гэта мы пакладзем, каб уначы яе ўзяць. Усё. Так, нам трэба ўпаляваць аленя і сагрэцца. Таму полезли зараз сюды. Конкретно замерзаем. Нам бы стрелу пустить. Потрапить. А уже потом ховаться и граться. Так, где ж ты? Халера, рельеф не надто добре. Зараз будуть руки трястися. Так, все, занадто близько подобралися. Давай сюди. Есть у нас нема чого ж, правда, з собою? Треба буде зараз ось так зробити. Цікаво, що я не чую, як там завіруха дзьмує. А ось, до речі, гэта алень бы мне вельмі продаўся б. Так, яна туди поскакала. Ну, няўжо знікла. Такое могло быть, до речі, простое, что ветер. Простое, что у нас тут холодно, дзьмуе ўсё. І гульня могла скіпнуць гэтага аленя. Так, Першаслаў, вітаначкі. Учора сонечная граца, сёння хаўера, вітанкі. А, Греция ты маешь на увазе, ось про что. Так, ну здик, олень зник. Зараз ще возьму рыбу з'ем. Так, а раптам что, где мне шукать? Якого ваўка? Можно повернуться туды наверх, ось полазить, бо там ваўки ж были у меня. Відповідно, ще і медведя можна викликати, знайти.
А падлёт нельга праваліцца? Магчыма, усё магчыма. Так, наедаемся рыбою. Ось злева нібы шоргат. Нібы хто ж выходзіць. Так, 328. Поставь на место. Пойдем сюда. Шкода, что ветер. Мне б зараз пошукать якусь здобычу. Тут, до рэчы, першаславу гэтай гульні ж падлёт толькі ў некаторых месцах можна праваліцца, дзе яны вызначаны як тонкі лёд. Ну, звычайна такая з'яўляецца не анімацыя, а значок. Вось, з адпаведным гукавым суправаджэннем. Слухайце, даволі цёпла, адзінае, што ў такім надвор'і вопратка псуецца хутчэй. Гэта шкада. Можа, ты сціхнеш, а? Ветер. Бо надта перашкаджаеш. Ля, паслухмяны які. Ваўчына, я цябе шукаю. Чакай, гэта вогнішча. Я падумаў, што я тут забіў ужо ваўка. Дык усцешыўся, што мы зараз сабе мяса гэтае здабудзем. Але ж не. Трэба шукаць далей. Ля, бачыце, слухайце, у мяне вопратка якая цёплая зараз. Адрамантаваная ўся, аж на плюс. Мы потиху сограемся. Так, як бы нам тут ухитриться кого знайсці забить. Мне падаецца лепш ісці па вадзе, а не лезці ў горы. Я памятаю, што мы мінулы стрым, мы ж здавалі адную задачку, правда ж, гандляроў? І перад тым, як здаць, я памятаю, што я забіваў ваўка, вось недзе тут непадалёк. Калі не прайшло 3 дні, а сёння, па сутнасці, мабыць, гульнявы 3-й дзень. Ну, з маім шацонкам, наўрад ці. Правда, будзе такое, што мне пашанцуе, я тут знайду зараз гэты труп. Ён хутчэй за ўсё проста знік ужо. Лекс, вітанкі. Вітанкі, вітаночкі. Бач, які ў нас шпацыр цудоўны. Далёка мы ўжо адыходзім. Ля, ніводнай жывёлы не бачна на гарызонце. Што таке гульнявы? Ігравой, па-расейску. Гульня, гэта ігра. Бо на беларускай раптам ты не ведаў, то ўсё, што з'яўляецца забаваю для ўсцешання, гэта гульня. А калі ты, напрыклад, на інструментах ужо, то гэта ігра. Ігравовый. Во. Быў там у цябе ў Беластоку тэст сірэн? Так, было ўжо. Але ж напісана, што ажно до 5 вечара будуць. По-рознаму, там тыпу доўгія, працяжныя, кароткія, гэтак далей. То бок.
Курва, ну мы просто анігілятары нейкія. Поўны геноцид зрабілі, паглядзіце, ніводнага ваўка, ніводнага аленя, нічога няма жывога. Бляха, страшная жанчына. Граюць у гурце, так, музычным. Не памятаю, но я ў тую частку мапы рэдка хаджу. Варта туды пердоліць. На версіі мы забілі ваўка. Я памятаю, што мы там забілі ваўка, але даўно. Мы яго забілі, калі збіралі металабруфт. То бок яго дакладна не будзе ўжо трупа там. Халера. О, хтосьці на лёдзе. 2 ваўкі. Цудоўна. Цудоўна. Нам цёпла, адпаведна, зараз 4 кіля мяса возьмем сабе. Шо вы тут без мяне, як, хлопцы? Пачуў. Та ты чакай яшчэ. Развыўся ён. Во-во-во, давай, хутчэй сюды. Ой, блядь, я не тое зрабіў зараз. Я зламаў стралу марна. Бо яна, калі аб лёд б'ецца, яна губляе вельмі шмат. Ой, Оля! 4 кіля, ачмурэнчык. Сюды. Сам забіў усіх, а зараз скардзіцца. Ну, я не скарджуся, это гэтае. Ты не так мяне зразумеў. Так, во. Раз, 2, 3, 4. Чамусьці 5 кавалкаў. Нічога. Мяса маем. Так, што вы там яшчэ абмяркоўваеце? Да, я глядзеў, што лонгдарк зроблена ў Канадзе. Так, канадская група нібы. Бо мне здаецца, што гэта не ЗША, а Канада. Так і ёсць. Тут жа ж паўсюль гэтыя флагі, сцягі вісяць, канадскія менавіта. На якіх лакацыях мы пастаянна іх бачым? Гэта Уцешная даліна, Загадкавае возера, Мілтан. Вось, гэта 3 асноўныя, дзе знаходзяцца будынкі нейкія, якія адзначаны менавіта канадскім флагам. Сцягам, выбачаюся. Так, сам забіў усіх, гэта было апошняе ў чырвонай кнізе. Не, ляха, гэта ты памыляешся, таму што яны аднаўляюцца, дзякуй Богу. Тут пытанне было толькі ў тым, дзе ж яны на бягучы момант знаходзяцца. Так, дарэчы, шпілен, гэта ж з нямецкай мовы гуляць, так? Ну, тыпу шпілен гэта інфінітыў глагола гэтага, дзеяслова, выбачаюся, гуляць. Адсюль шпіліць. Менавіта. Ён так мяса кідае, быццам з аднаго месца навальвае. А гутаркі гэта размовы, так. Гутаркі гэта размовы. А што, чакай, дык гэта ж палеская частка, гутарка. Я думаю, што яна распаўсюджана па ўсёй тэрыторыі Беларусі, а няўжо ва ўкраіне не кажуць гутаркі? Мне падаецца, на поўначы недзе павінны казаць. Не кажуць? Не ведаў. Гутарыць, пагаманіць, тое самае ўсё. Так, я ж правільна, да, праўда? Гэта ж тая выспа, якая мне трэба. І мне ажно туды трэба ісці за гэтую выспу. А не, во-во-во, я ўсё ўбачыў. Ну, то зараз мы пакінем усё ў гэтай скрыні.
у шафе дакладна. Вось, і ўжо потым уначы забяром усё неабходнае для сябе. Шпіліць жанчыну, фу-фу-фу. Шпіліць жанчыну, гэта іншае. У нас может пагаманіць, ага, вось яно што. Все роўна агульнага шмат. Што гэта ляжыць цікава тут на ўскрайку лёду. Прям будзе зазірнуць. Паглядзець бліжэй. Так, з кім не павітаўся, вітаю ўсіх, выбачаюся раптам, што? Спадзяюся, вы даруеце. Так. Рыбу. Ваду. Усё, закидваем. Гэта ёсць. Сюды 2 літры. Одна, другая. Інструменты кілаграм. Кілаграм. І гэта. Оп! Усё, мы ўсё зачынілі. Так, мне гэтае мяса не трэба. Там пакідайце сабе. Давайте паглядзім, што ў нас там выкінула. Мне чамусь спадавалася, мы надоечы збіралі ўсё, я гляжу, ўжо панакідала нешта. Варта паглядзець. Рагозіну выкінула. Тут штосьці ляжыць. Цікавае такое. Заплечнік ці што гэта? Так, заплечнік. А ну, што ў цябе? Та ёпта мать. Нейкі бомжара потапіўся. Пусты заплечнік. Валацуга. Так, вось тут нешта. А, гэта у нас не нешта. Гэта ж мы распальвалі сабе вогнішча. Так, падаецца, валіза ўжо... Не, мы не абшуквалі гэтую валізу. Шпільна. Што яшчэ маецца з гэтага боку? Таму што мы зараз будзем вяртацца на нашу базу, на паліўную станцыю, пачакаем ночы. Бо сёння мусіць быць ужо ззянне, яно аўтаматычна трыгерыцца праз тое, што мы аддаем задачкі свае. Вось, ну а там будзем вырашаць, што куды мы рушым. Нам трэба будзе ўзяць, мабыць, усё ж такі задачы на пемікану сялякія, гэтыя 2 рэцэпты, там нагавіцы. А нічога не бачу. Мабыць, каб трэба абшукаць гэтае месца. Трэба ісці значна далей. Трейдер абавязкова прыязджае, надзею, спадзяюся, скора хутка гэтая сітуацыя вырашыцца як найкраще. Ну, мы зычым перамогу толькі ў краіне раптам, што? Я, прынамсі, як там хто іншы, не ведаю. Чакайце, хлопцы, выбачаюся. Бо там па працы зноўку накідалі. Так. Окей, гуд. Усё. Нібы ўсё, пакуль што на бягучы момант. О, выбачаюся, не ўсё. Не ўсё.
Так, ладно. Добре, ходім. Я подумал, нейкі паходні ўжо мяне тамыляецца. Так, калі быў з праездам з бацькамі. Так. Дякую, кажа трейдер. За што? Было б за што, слухай яшчэ. Нам дзякаваць, так. Мядзведь пакуль не аднавіўся. І добра. Я просто звяртаю ўвагу на тое, што ў нас уже там мяса ягонае канчаюцца патрошкі каля нашай паліўнай станцыі. Гэта азначае, што ну, звычайна яно ў сярэднім. Такім чынам канчаецца, што праходзіць месяц, і ён зараз адновіцца. Тут галоўнае, каб ён аднавіўся не падчас ззяння сённяшняга. Каб мы яго ўпалявалі. Таннейшее. Альсевич, таннейшее. Так, усё, мы на месцы. Адпачываем, глядзім вопратку, бо упэўнена, што нам завіруха её крыху пашкодзіла. Так, трэба падумаць. Калі будзе раптам нас мядзведзь гэты няшчасны. Трэба будзе дабегчы да нашага гэтага рыбацкай хаціны. Во-во. І там яго палёўваць. Када толькі, што ў яго будзе здароўе значна больш. Бачыце, ось зусім пляма такая засталася. Цвілое мяса. Не хачу есці цвілое. Калі будзе ў гэтым такая неабходнасць, мы потым паемо яе. Так, во мне тут кажут, что у Польши лисички дорогие, так у Беларусь катаются, набывают у крамах, так, вядома, что яно дорогие, чому не? А калі у крамах яно было танное? А з іншага боку, ведаеш, што ім это ігоры? Апошні раз я набываў гэтыя лисицы. Так, давайте ось так. Ложимся спать. Я набываў паўкіля. Упаковочку такую, аккурат таки, как хапила на суп и на посмажить с бульбою. Слухайте, у нас ночь, чамусьці нема гэтага. Водзіва. Ззяня нема. Давай яшчэ на гадзінку. Вось. За што я купляў? Слухай, дай мне падумаць. Не, там не было 500 грамм, там было трошки меньш, 400 падаецца. Крацей, але галоўна, што хапіла. Вось, і на пасмажыць, і на суп. 400 приблизно грамм, хай будзе. Можа 350, не ведаю. Каштавала гэта ўсё 8 злотых. То бок... Так, сёння не было невыгодна, новы рэкорд, сумнеюся, гэта мы ўжо бачылі. Дзякуй. Так, ззянне гэта добра. Давай глядзець. Што там у нас з гандляром? Угу. Ну, выдатна. Хадзім адбіраць нашы падаруначкі. Ты адразу у еўра, кажу, я вашых злотых не разумею. Да, блядь, ну, трошки меней за 2 еўра.
атрымалася. Еўра падаецца 4,1, 4,2 звычайна. Яно вось так вось паміж гэтым бадзяецца значэннямі. Вось, так што недзе так. А вось, напрыклад, мы бачылі кансерваваныя грыбы. Нейкія такія гожыя былі, тыпу апёнкі, там што яшчэ было такое, белыя, вядома, масляты былі. То там, блядь, кошты просто ачмурэнныя. Стаяў такі слоік, ведаеш, з закруткай невялічкі, наколькі ён на 250, не, на 150 граммаў, падаецца, разлічаны. То бок, адпаведна, там алей нейкі, правда, разумееш, расол гэты, вось прыправы і масляты. Яно каштавала што-то каля 20 злотых, то бок 5 еўра. Вось такія рэчы нават былі тут, заўважаў. Спакойна, ціха, бляха, слухайце, не гэтае... Так, хтосьці аднавіўся, бачыце, вось у куце? Хтосьці аднавіўся, нейкая ваўчына поўзае. Так, цікава, што не бачна, а вось так было бачна. Дык у лес па грыбы нельга? Ці можна? Можна. Вядома, што можна. Шмат хто збірае. Слухай, тут на Падляшшы такая, ведаеш, вялікая велілі, я б сказаў, нават большая за гарадзенскую суполка людзей, якія збіраюць грыбы, вось у лес ходзяць. Я не ведаю, можа, яны і ў ягады ходзяць, але вось калі сезон менавіта грыбны пачынаецца, проста процьма па лясах бадзяецца гэтых людзей. Тут жа ж нават, каб ты разумеў, яно, ведаеш, беластоцкія, яны такія крыху нават больш правінцыйныя, у параўнанні, напрыклад, з... Ну, Гродно, блядь, ніколі не быў правінцыйны, тут я, вядома, табе нават не падкажу. Вось, калі параўноўваць гродныя масты, вось Беласток бліжэй да мастоў, я б сказаў. У сэнсе людзей. То бок, як яны і што яны робяць, і, карацей, што мяне здзівіла, шмат хто дасюль у самім горадзе сабе робіць вяленае мяса. То бок, яны купляюць проста свініну, робяць пальцанку, робяць паліндвіцу і гэтак далей. Вось. Усё ўзяць. У нас, дарэчы, слоік з агуркамі, бачылі? Вось, і молат, і гэтак далей. Усё, пацягнуліся. Беласток менше за Городню? Так. У Городні зараз жыве 420, падаецца, тысяч чалавек, ці 390, я ўжо не памятаю дакладна. У Беластоку 350. Але па плошчы Беласток удвая меншы за Гродно, таму што тут развіццё ідзе іншым шляхом. У нас жа ж, калі ты ведаеш Городню, то вельмі шмат праспектаў будуецца ўсюды, і шырачэзныя вуліцы і гэтак далей. А тут падыход абсалютна іншы. Па-першае, таму што хуткасць у горадзе яна зніжаная да 50, не 60, а 50. А па-другое, вуліцы звычайна будуюць не прамыя, не праспектамі і двухпасавымі, каб у двух накірунках быў толькі адзін пас. Адпаведна, каб гэты хуткасны рух, ён падтрымліваўся не толькі правіламі дарожнага руху, але і асяроддзем. Вось, таму яно вельмі кампактнае тут усё. Тут няма такога абшару, як, напрыклад, у свой час зрабілі ў Городні Альшанку, раён такі. І каб з гэтага раёна патрапіць непасрэдна ў горад, ну, у горад, так, назовем гэта так, яно спалучалася адпаведнай дарогаю. Я памятаю, што я ехаў, замяраў, было 4,6 кіламетра. То бок ад горада адлегласць праз прамысловую зону. Так што, ну, тут трошкі іншы падыход з арганізацыі горада. У Беластоку таксама за савецкім часам было пабудаваныя гэтыя вось прамысловыя
аб'екты ўнутры горада лічы, але іх, так бы мовіць, аздобілі дарогамі, вось, і там шмат такіх рэчаў. Мы надоечы, дарэчы, з жонкою так шпацаравалі вакол аднаго найбуйнейшага завода тут, спакойна прайшлі вакол з менш чым за гадзіну. Вось, там усё даволі зручна. Но не так, як у Беларусі. Гэта ж савецкая забудова. Так, шырокія праспекты будаваць. Так, вось гэты наратыў, ён дасюль яшчэ слядкуецца. Таму што нават гарадскія старыя вуліцы ў горадні тыпу Віленская, Великатраецкая, вось, Скідальскі гэты ж гасцінец, ці Азёрская шаша. Всё гэта ўсё роўна спрабуюць перабудаваць на 4 пасы, на 3 хаця б пасы, ну крацей. Натуральна зрабіць замест дарогі звычайна гасцінца нейкую шашу. Ну давай, стары, распавядай, што ў цябе. Well, damn. О, размовы яшчэ даступныя. Як там твой брат? Майн мінік, вітанаткі, добрый дзень, вы разумееце украінскую? Так, разумеем. Я пакуль што толькі вучу беларускую. Малайчына, дзякую велічэзна за гэта. А украінскай спакойна карыстайся. Ніякіх абмежаванняў. Усё, will be around for now. Ну, давай глядзець, што ў цябе ёсць на продаж. Ай, вятракэп, дзякуй, не трэба. О, і з'явіліся, бляха, ружовыя шкарпэты. Ружовыя шкарпэты, цішотка. Па факце, кніжка, гэта так. Давай сюды. Кніжка, вядома, мне патрэбная. Каменьчык гэты. Я уже не памятаю, дарэчы, дзе я пакінуў усе свае каменьчыкі, падаецца, ў загадкавым возера. Мы туды ўсё сцягнулі. Так, давай вось гэтае, давай вось гэтае, каб зачыніць пытанне наше з гэтым рэцэптамі усялякімі. Кніжка, камень. Ну і добра, пакуль што хопіць, правда ж? Так, яшчэ раз правераю усе гэтыя птушачкі. Гэта, гатова. Так, ну мы, вядома, будзем вельмі доўга збіраць гэтую алею неабходную нам. Даецца, нам трэба будзе ажно 6 літраў. Дайце толькі паглядзець. Для агуркі. О, вітамін С ёсць нават у гурках. Classic dill pickles. Crunchy and satisfying. Кава, як яно псуецца? Ці можна гэта проста паставіць вось тут? Ці гэта лепш на двор вынесці, каб яно тыпу ў лядоў не стаяла? А дзе ты, божахна? Ніхера сабе ліхтар. Вы гэта бачыце? Давай вось так паставіў. Фэй, здароўкі, як твоя справа? Ты, нарэчы, Фэй, нічога не распавёў, як табе жывецца ўжо амаль месяц, падаецца, праўда ж? У новым становішчы грамадзянскім для цябе. Як ты, шо ты? Якія плюсы, якія мінусы? Дык я ад сплаву адыходзіў. А, там мой збег адразу. Ля, у нас тут, дарэчы, 3 каменьчыка ёсць. Добра. Так, куды гэты молат зацягнуць трэба будзе? Я мяркую, нам трэба яго будзе зацягнуць на чыгунку разбураную разам з салёным мясам. Рыбу мы будзем лавіць зараз, адпаведна, будзем саліць яе. Вось з гэтага і пачнем наш ранак. Мы збудуем сабе спачатку куфар, а потым ужо будзем збіраць усе неабходныя рэчы для замоў, для гандляра. Так, куфар. Спачатку варштат, потым куфар, а потым пойдзем лавіць рыбу.
Вось нам трэба 40 кілаграм, падаецца, сырой рыбы. І адпаведна яшчэ... Бляха, на 6 літраў гэта ж колькі мне патрабуецца засмажыць гэтай рыбы. Так, змерзла рыбалоўня. Вось, бачыце, паліва для 2,25. Чакай. Blueprint карт. О, пемікан знік. А я не паглядзеў. Малады клён ажно 2. Penny Cursa Heights. Это что такое? Penny Cursa Heights. Божухна. Я не ведаю. Я не разумею по-ангельску гэта ўсё. Так, що ви там пишете? Чекайте. Круто, до речі, що за гра. На жаль, дуже рідко бачу білоруську у гульнях. The Long Dark, чекайте, не ведаю, що таке Long Dark. Mine Minic? Ти що? Акстись, як кажуть часом. Вітаю, земляки. Так, я сплавав дихати, але нічого не змінилося. Нічого не змінилося? Не вірю. Не вірю. Не вірю. Калі ты кажаш, што нічога не змянілася, значыць, добра цябе там пасадзілі на ланцуг. Была памылка. Я вучуся, я зразумеў. Так, Першаслав, 40 кілаграм рыбы. Так, ты што там за прамысловасць разгортваеш? Па вытворчасці салёнага мяса мы будзем вяліць рыбу дзеля таго, каб у нас была ежа падчас таго, як мы будзем выконваць задачу на пражыванне 25 дзён у шахце Лэнгдона. Вось, нам патрэбна будзе прыблізна 70 кілаграмаў мяса. Вось, дзеля гэтага. І, адпаведна, шчада халеры гарбаты бярозавай, каб у нас вітамін С аднаўляўся. Вось, так што так нас чакае падрыхтоўка натуральна-прамысловая. Так, там гатуецца швейцарскі стол. Не зусім, мы будзем 25 дзён выжываць пад зямлёю. Так, верыць ці не, справа твая, у мяне нічога не змянілася, вось так вось. Я зразумеў усё. Ну так, ведаеш, гэта як рапуху у вадзе вараць, то бок трэба паціху просто падкручваць. Вось. Калі нічога не змянілася, то няхай. Не хапае на лёгу, каб яшчэ ўключуць у гэтую троллінгавую размову. Крышку тебе побясіць. А то што гэта такое? Ты мяне бясіў увесь час гэты, а тут ужо ўсё. Вырашыў, што на гэтым скончылася. Капзды ты добры, дзякуй за рапуху. Я не добры, я на досведзе. Чекайте, хлопцы, з вами. Так, трэба падумаць, што мы будзем рабіць далей. Давай пазбіраем гэта ўсё лахмотце і ламотце меты і горы. Но вас у нас, дзе забаронена купацца, круцяць у бобік. Што? Так, гэта мы зрабілі, гэта мы зробім крыху пазней. Вось тут інструмент гэты пакладзем. Вось гэта вельмі шыкоўна, што ў нас з'явіліся нарэшце чырвоныя інструменты. Каб вы разумелі, у параўнанні з блакітнымі інструментамі чырвоныя вытрачаюць амаль у 1,5 разы менш часу на вытворчасць тых жа стрэл. У нас сколькі стрэл? 6 засталося стрэл. Мне трэба больш. Мне трэба больш. Так, добра. Што яшчэ у нас лішняе? Пакуль што нічога. Нажа загастрым. Пленку трэба скінуць, мне падаецца. Ці я сюды? Не, я бачу, што не сюды я скідаў. І не сюды. О, вось сюды. Так. Галінкі. Усё. Гэта зразумела добра.
тут нам аднаўляць нічога не трэба было, таму што нам было цёпла адзінае, што бачыце, нагавіца гэтая з ваўка. 2,5, а было 3, падаецца. Правда, то 5-я частка, так, 3 было. Ой, гэта... Слухайце, а нам, памятаю, там трэба яшчэ будзе па задачах палавіць курапаткі. Во-во. Так, що прям пакой, спадзяюсь, нерка за тамаф на возе штрафуюць? Ставяць знак забароны і цкуюць. Ніхуя сабе. Гэта яны статыстыку сабе так падвышаюць, што гэта ўвогуле? Пакуюць. Ну так, хутчэй за ўсё затрымліванне. Это... Заради статыстыкі. Шалеўшыя чэрці. Што тут яшчэ сказаць? Так, усё, мы чакаем раніцу. Давай 2 гадзіны. Ну, калі было б то відэо, я б тады паказаў жэст адной рукой з вялікім пальцам прыціснутым да долоні. З 4 астатніх уніз. Які ты некультурны. О, ля, давно не было. Так, хадзі сюды. Мядзвежы хавалак. Так, ну такое надвор'е мы... слухайце, вось што я ўзгадаў. Мы ж хацелі ж так загатаўляць гэтыя дрова. Трэба секчы і кедр, трэба секчы і елку. Елка у нас там расце, а кедра тут да халера было з правага боку. Гэта каб варштат пабудаваць. Давайте спачатку гэта зробім. Будаваць. Падаецца, гэта не то, вось тут трэба шукаць яго. Пляшанка з порахам. Ой, бля, я дурень. Ведаеце чаму? Мне ж патрэбныя гэтыя былі інструменты. Інструменты для вытворчасці варштату, гэтага ўсяго лайна. Я не памятаю... Я што, дасюль яшчэ не прынёс іх сюды? У гэтую лакацыю? Чырвоныя прынёс. Тут нема. Такія драўляныя, каб вырабляць гэтыя варштаты. Няўжо яно ў мяне ляжыць проста ў загадкавым возеры дасюль? Ну, калі ляжыць проста ў загадкавым возеры, нічога страшнага. Трэба проста ўзяць зараз інструменты, нарабіць сабе прыблізна 4. Не, давайте 6 стрэл зробім. І яшчэ загартаваць, а загартаваныя стрэлы ў мяне былі. Пытанне толькі... Халера, дзе? Воля, гэта я забяру. «23» там у нас. Тут зразумела ўсё. Ну, шчыра кажучы, не вельмі. Так, давай 2. Сюды. Гэтыя возьмем. Дрэўка стралы. Давай. Нам трэба збегаць будзе загадкавае возера за інструментамі. Так. Чаму некультурна ты не зразумеў, пра што я? Яшчэ як зразумеў. Так, каб не падарвалі, ці што розныя кажуць. Падарвалі, ці што? Так, не зразумеў, пра што мета, Егоры?
Я пра сігнал дапамозе падчас хатняга гвалту, гэта жэст. Які можна падчас выйда званка і гэтак далей, я зразумеў. А я падумаў, што трошкі іншы. Дарэчы, украінску добра разумееце, ці пэўныя праблемы з перакладам, якщо я вас майже ўсёму разумею. У нас тое самае, мой мінік. Абсолютно тое самае. Мы вось заўтра будзем праходзіць далей гэтага Dead Space, то праходзім украінскую спакойную. Мне падаецца, за 2 стрымы апошнія толькі адно слово трапілася, якое не ведаў. А ў астатнім усё зразумела. Так, усе нормальова, так. А у знайомых чи друзі, якщо цікаво, що користуються українським дубляжем, постоянно. У нас дуже багато ігор дубльовано, якщо брати в фан, даб, там 14 чинець на сайті. Тим гульні. Ось, тому, ні, на гэты конт все доволі просто. Чекай. Мне потрібно взяти наконечники. 6. Адпаведна гэтае і... Та чакайце з гэтым зліткам. Так. Бачыце, 45 хвілін. Калі робіш просто руками, гэта амаль 2 гадзіны, з блакітнымі інструментамі гадзіна 15. Тому... Па 3 стралы, давай, 2.25, нормалёва. Потым пап'ем. О, і гэты скончыў дзьмуць вецер. Ну, мост побач з месцамі купання ды крыжы на бег, каб мост не падрывалі ты поле чуткі гэта ўсё. Мне падаецца, Вегеметы, Егор, ты абсолютно маеш рацыю праз тое, што гэта просто вынік паліцэйскай дзяржавы, якая просто уводзіць рэжымы, рэгламенты на будь-што. Там ужо ніякага здаровага глузду на гэта, каб абгатаваць, не хопіць. Так. Усё гэта. Та чакай ты, божахна. Сюды. Гэта скідаем. Цвет канінкі маецца. 78. Раптам, што мы гэта загастрым. Усё, нам трэба ўпаляваць курпатак. У нас 12 стрэл маецца. Шыкоўна. Нейкі я чую вецер. Дай паглядзець, што там. Бо я б зараз схадзіў у загадкавае возера. Ну, штосьці ё. Хадзем. За інструментамі. Нам трэба схадзіць. Я думаю, што мы да ночы... Ну, адзінае, што нам зараз вецер у твар. До ночі мусім дайсці, куди нам треба. Вось. А ну, вже курпаток ми упалюємо звичайними стрелами. Так, на загадковым возере, апроч таго, што мы там здабудзем сабе гэтыя інструменты, неабходныя для вытворчасці. Слухайце, а чаму ў мяне ўражанне такое, нібы я гэтыя інструменты ўжо пераносіў? О, вітаночки, Найрэвен, вітанкі. Я асабіста таплю за белецкага гідрапатара. Так, як думаеце, каго Зеленская бере на пост галоўнакамандуючага? Фы, ну пачалось. Нормально ж размаўлялі. Варвар, гэта складанейшае пытанне. Мне адсюль з Беластоку ніхуя там не зразумела. Шчыра табе кажу. Тут... Але... У меня нема адказу. Абсолютно. Але ведаеш, што мяне крыху насцярожвае ў гэтым усім. Толькі тое, што калі Украіна пачала даваць пиздюлей у адказ і разгарнула ўсе гэтыя дзеянні, вось гэтае вылезла вонкі. Вось гэта здзіўляе. Ведаеш, такое, ну, типу, супадзенне, та халера яго ведае, можа і супадзенне. Вось тут, ну, такая ўжо, шчыра кажучы,
Па-іншаму не скажу, разгубленасць, што, бля, няма адказу ў мяне. Як тут правільна ўсё ж такі. Ці гэта будзе на добрае, ці гэта будзе на злое, ХВ. Абсалютна. Мне галодную толькі ведаеш, каб гэта не стала вынікам таго, што зменшыцца там дапамога ад будь-каго, ці то ад насельніцтва Украіны, ЗСУ, ці то ад іншых, і як людзей дык дзяржаў. Вось галоўнае, каб гэтага не адбылося. А ўсё іншае, хто там будзе, я спадзяюся, у любым выпадку твои два варыянты, альбо там 3, ёсць яшчэ ці 5, яны ўсе годныя. Гэтыя варыянты. Yellowheart 1, вітаначкі табе. Першы раз кажуць мне на твічы, што ты пішаш нешта ў чаціку. Дагарнячок, фу. Так. Так, апошнім часам навіны было прыемна чытаць, бо ўсё, ну так, было так. Было прышпільна. Гэта было так. Вось гэтыя 2 дні цікавыя. Калі гэты слуп да самага неба, і там мне падабаюцца вось тыя здымкі, які рабілі, калі гэта аж хмара чорная такая, доўгая-доўгая, ад самага пажарышча, і да месца з'ёмак там прыблізна кіламетраў з 10. Ну, можа, 5, добра. Яшчэ шмат складаў Валберес ёсць, пу-пу-пу, Першаслав, так. Ну, на гэты кон, дарэчы ж, Балаганаў нешта казаў, правда? Ён там выкладаў, што тыпу самі расейцы падказваюць ЗСУ, куды кідаць, таму што яны апублікавалі, што тыпу Украіна збіла 1 і 4 па буйнасці склады. Вось. І тыпу яшчэ ёсць 38. Ён кпіў з гэтага. Гэтыя ўсё равуць крумкачы. Так, добра, слухайце, у нас тут пакуль што з надвор'ем усё выдатна, як я пагляжу. Нам бы яшчэ ведаеце, якім чынам гэта ўсё? Я зараз бягу, таму што, па-першае, у нас да халеры яшчэ цягавітасці. Вось, а па-другое, хочацца бліжэй быць да капальні, каб запаліць паходню і спакойна сабе прайсці яе, не падпаліваючы гэтага ліхтара. Давайте я тут пройдуся, каб пазбіраць галінкі. Вогнішча раскласці, раптам спатрэбіцца рабіць гэтыя вогнішчы дзеля таго, каб зрабіць паходню, адпаведна. Дарэчы, хто там звяртае ўвагу, ці агулам звяртае ўвагу, што адбываецца на канале, вы заўважылі, як YouTube моцна прасіў па праглядах агулам. Просто жудасныя лічбы. І вось зараз, бачыце, вы на твічы выключна размаўляеце, а з YouTube ні халеры не падае. Вось гэта цікава. Вось там яшчэ галінка ляжыць. Я думаю, што каб не было бяды, трэба зараз распаліцца. Дзе мы тут? Каля хаты, можа? О, нешта вые там, чуеце?
Так, дзоны до Украины, бо мы не уплываем. Уплываем, чаму метэйгоры? Я лічу, што уплываем. Сваёй падтрымкай уплываем, інфармацыйным фонам уплываем. Шмат якія дзеянні прыводзяць да ўплыву. Таму ты марна кажаш так, не ўпэўнены ў сваіх сілах. Ля, паходні якія дастае, шалець. Так, гэта не лічыцца. О, нормас. Ну, ходим. Так, а чаго туды лезці? Таму што гэта хвалюе, таму што гэта цікава, таму што... Ну, я буду за сябе адказваць, я ўжо не знаю, што там у іншых, але мне падаецца, што лёс Беларусі і беларусаў вельмі моцна звязаны з Украінаю. Вось. Каб не вайна, Беларусь бы не сышла з павесткі. Каб не вайна, то такі ціск, які зараз аказваецца на Беларусь, яго б не было. Вось. Ну, вядома, што прычына таго, яна вядомая ўсім, гэта рашка. Гэта частка іх геастратэгіі, як яны называюць. Вось, але тым не менш. Але тым не менш. Тут я згодны абсалютна з каліноўцамі, якія кажуць, што лёс Беларусі вызначаецца зараз ва ўкраіне. Таму мяне гэта і цікавіць. Таму я заўзюе, таму і я перажываю. А за Федарэнка, што ён там дэмабілізацыю абяцаў, яго знялі. Вось што я разумею. Ну, не. Покупали дурны мужик. Ну, трэба тут ведаць дакладна і разбірацца у дзядзькі Янкавым гэтым эпасе. Ці хто там пісаў. Падаецца, мне ўсе пісалі пра гэта. У той ці іншай ступені яны закраналі гэтую тэму. Yellowheart. Трэба прадаваць гэта правяраць. Яшчэ сам не разабраўся. Добрый ход. Так, мяркую, што нам ужо не трэба тут збіраць, бо не будзе. Кара бярозавая, мы ж літаральна ўчора тут былі, пазаўчора. Вось, адпаведна, не будзе ніякай кары, проста пройдзем лакацыю наскрозь, ды пойдзем сабе у турбазу.
Так, трэба пабегаць, мабыць, каб ноччу не сядзець потым у кніжках. Цікавы жарцік, ты альбо львівянін, альбо сваю вобласць назаві. Гэта цікава. Давай крыху пабяжым. З Адэсы майнмінік. О, шыкоўна. Мне, дарэчы, таксама ёсць на Ютубе падпісанец адзін. А вось, пераехаў у Адэсу надоечы. Ну, як надоечы, можа, паўгады якія таму. У чалавека там не ўсё добра было пасля пераезду з усходу. Вось, у Кіеве. Даволі доўга жыў, а потым у Адэсу пераехаў. Yellow Heart, мне падаецца, пасля твоих каментароў усё складаней толькі становіцца. Так, давай наступную походню. Ба-бам. Так, а што гэта ў нас? Дзве купы. Гэтыя лётаюць над аленем, а гэтыя над трупам? Ці што там у нас, я ўжо не памятаю. А, гэта на тым баку завала. Халера, я не памятаю, што там ляжыць. Хутчэй за ўсё труп. Давай. Так, ваўкоў мы пазабівалі, падаецца. Калі 2 дні таму мы ішлі. Так, курапаткі. Трэба ўзгадаць, дзе ў нас курапаткі жылі на загадкавым возеры. Так, каля каменьчыка. Гэта зараз мы выйдзем акурат такі з лакацыі і патрапім на гэтае месца. Вось, паглядзім, колькі іх там. Вось, калі раптам будуць, то добра нават, таму што я іх упалюю, і мы на сябе зманім ваўкоў, якіх пазабіваем, каб нам не перашкаджалі на адваротным шляху. Дарогі, Майк Мамся, Машнінскі выдатна, ты ведаеш, пакуль што спакойна сёння. Я адзін адразу папярэджваў, хлопцы, калі раптам хто яшчэ не чуў. Там мне на працы ёсць шмат што рабіць, таму ёсць верагоднасць таго, што буду сваю ўвагу тады накіроўваць. Вось, даволі часта. Так што адразу выбачаюся, калі што.
Агулам так няблага. Бачыш, сёння ў нас з'явіліся ў чаце нейкія новыя людзі. Я хацеў сказаць твары, але ж не бачу ніводнага, толькі нікі. Таму... Знаёмся, як кажуць. Yellowheart, падаецца, часцяком сядзіць у Крыскі. Я бачу яго там, падаецца. Вось. А Майнмінік толькі-толькі з'явіўся. Ніколі не бачу. Раней людзі на электрычцы ў Чарнігаў ды ў Кіеў каталіся. Зараз абмяркоўваецца нападуць з Палесся. Вось гэта так, метэагоры. Тут гэта... Раней я думаў, што улада лукашэнкаўская, яна нанесла такі даволі вялікі спіс таго, што на што можна было б звярнуць увагу і, так бы мовіць, каломбу ўставіць гэтай уладзе. Вось, паміж булак. А зараз яшчэ да гэтага дадаецца і вось гэтае міжнароднае становішча, якое... па сутнасці, пакуль вайна не скончыцца, яно не вырашальнае. Потым будзем намаўляцца. Як толькі ўсё скончыцца, прыйдзем да нейкага выніку, трэба будзе размаўляць на афіцыйным узроўні, вось, і высвятляць, што да чаго і хто каму. Так, колькі я памятаю, кары тут не будзе. Может, тут былі. Так, а вось курапаткі яны во. Ага, не, гэтая галіна ляжыць пад дрэвам. Гэта не курапатка. Так, і яшчэ одно месца вось сюды, на правы бок. Ось сюды, там гэта шоргае у нас алень. Тут усё, тут няма. Так, я памятаю, што ў нас каля базы турыстычнай наверсе туды трэба падымацца да пячоры. Там былі курапаткі. Калі так надвор'е добра складзецца, трэба будзе туды залезці ды упаляваць. Калі 4 будзе, выдатна, проста я і адрамантую сабе усё, што неабходнае, і мы яшчэ сабе загатуем на замову гандлярскую. Так. Ваўчына бадзяецца. Угу. Давай, падыходзь. О, вас тут двое. Давай хутчэй. Аддай стрелу. Так, чуеш ты? Давай, твоя чарга. На. Зассаў. Ну добра, хай будзе. Мы яго потым заб'ем. Так. Гэта норшна мне за нядзелю 5, за тыдзень 5 падпісак падаравалі. Ну, такое здараецца. Я таксама, дарэчы, недзе з месяц таму прылятала 2 падпіскі на украінскіх блогераў. Просто так, тыпу там нейкі хайпавоз ці штосьці падобнае запальваюць. І гэтыя падпіскі прылятаюць, нават калі ты не ведаеш пра гэтага блогера. Так, там аленя туша ляжыць, якую мы не чапаем ад самага пачатку гульні. Так, выбачаюся. Акурат па працы пішуць.
Пойдем далей. Мне так 2-3 прилетело. Ну, штосьці падобнае, так. Але ж механізм такі цікавы наконт пашырэння аўдыторыі. Мне падаецца, гэта такое. З улікам агулам, та, шчыра кажучы, гэтыя хайпавозы, наколькі яны не карысныя для непасрэдна стрымера, таму што, падаецца, адна падпіска каштуе там 2,5-3,5 еўра за кожную падпіску. А чалавеку, то бок стрымеру, падае штосьці каля 40 цэнтаў. То бок, ну, такое сабе. Ой, выбачаюся, кацяра хоча выйсці. Одну хвіліначку, секунду, я б сказаў нават. Павярнуліся, палецелі далей. Давай наступны. То норм стрыме найгалоўнейшае, што ўзагалі плацяць. Не, насамрэч не столькі. Калі, вядома, гэта твая прафесія, тады так. Ось, калі ты на гэтым зарабляеш. Але дзеля ж гэтага патрэбна вялікая аўдыторыя. То бок нейкія там хайпавозы. Мяне проста расчароўвае, ведаеш, вось гэтая пазіцыя пляцоўкі. Таму што асноўны, хто зарабляе, толькі пляцоўка. Там нехта квохча. Вось, калі ты карыстаешся менавіта гэтым сродкам падтрымкі. Лепш за ўсё гэта данаты дасюль яшчэ, вось данат праз нейкую сістэму. Таму што там ад 8 до 12% яны забіраюць, даволі не шмат у адрозненне ад твіча. Таго ж. Так, тут у нас усё ёсць. Можна, дарэчы, пасмажыць мяса, ведаеце? Бо мы галінак назбіралі, прыйшлі, давайте зараз, пакуль тут да ночы, паседзім ды пасмажым усё, што маецца, каб была ежа. Come on, little fire. Perfect. Так, і прыблізна вось так. Так. І апошнюю гэтую, хоп. Так я пешаю яго з інсты. Come on, little fire. Чекайте, зараз я тут. Калі ўжо тут мяса гэтае, то і гэтае будзе 57-56, 31-32, 45-45, усё. О, паадрубілі сірэны зноўку. Чутно вам? Ці не чутно? А раз дзякуючы Кудзэстрэме напісаў бы ім, але забув, выбач, бай-бай. Давай, доброго дня табе і настроем. Чутно. Ну... Карацей, до 5 вечера сёння будуць тэставаць вось гэтыя сірэны. Весялосць. Ашалелаем. Так, а пакуль што тут, слухайце, яно тут гарыць. Пайшлі, возьмем сабе яшчэ палак. Каб сабе падтрымліваць вогнішча. Можа, атрымаецца, дык нармалёва пасмажымся. Варшава да налёта рыхтуецца. Так. Ну як, у сутнасці, яны баяздольнасць сваю пастаянна праверяюць апошнія 4 гады. Ось, а зараз бачыш вось гэтыя сірэны сёння тэстуюць па ўсёй Польшчы.
Зараз знову на 50. Так, і додаємо. Оп. Так, крипова. Що ёсць? Так, ось і живем. Такий уже у нас сучасний світ. Так, где тут был тлушч? Ось і ось. Зараз пойдем выкинем сюда, у нас сметник есть. Так, а ще что-нибудь тут? Не. Во. Во, замовкли. Я пам'ятаю, як ми коли переїжджали у Білосток. Ось, і війна почалась, і ми такі... Так може кудись туди на захід? Який Щечин, чи щось подобне. Так, як ми там? Добре, ще початок ночі. 24:12. Нормальово, слухайте, видатна ніч. Дозволяє спокійно приготувати їжу нам. Ну, зараз тільки більше стягає вітер. Починається. Ось так. Оп, 52. 41:20. Тут 7 хвилинок. Та йоп твої, знов котлущ. Ще. Нормальово. Так, 8 хвилинок. ГТ на сметник. Добре, так. Что, тримаемся покуль что? Тут 37, а тут 3. Ну, оленину амаль что скончили готовать. Треба буде походніше взяти у руки, де поглядіти, де там знаходяться у нас інструменти. Може, все ж таки я отсюда переносив. Бо у мене є таке тривале почуття. Щира упевненість. Що я так і зробив. Але питання, чому я зараз не знайшов ГТ. Так, можна... Не, ось так. Во. Угу. Так, по сутности все, поглядите, мама что приготовили. Это сюда. И ось так, так, 17:40. На 40 хвилинок треба закинуть. Ось так. 2 хвилинки.
Так, і тут ось так. Добре. Тут зосталося 2 кавалки, тут 2 кавалки, правда ж? Угу. І все. 50 хвилин, 40 хвилин, зрозуміло. 5 хвилин. Ось так. 24. Все, опошний кавалок зостався, шалеть. Які ми професійні кулінари. Давай воду поставим. Угу. Ой, я не то я хотел. Ось так. Так, мне потрібно каля 3 палок. Тут 13, тут 14, значить сюди одно. 27, 42. Докладно одно, може ще. Треба 41. Это забрали. Воду поставили. Так, 8. Так, все. О! Какая зорная ночь. Молодик на небе ще осветляє. Так, где вода? В закипании 8 хвилин. 5 хвилин. Ну, уся тут. На воду нема часу. Тут може ще пол-літрики. А з іншого боку, ось так, зробимо 11 хоп. І ось тут 2 походні. Ля, наекономив як. Зараз походимо, побадяємося, пошукаємо наші інструменти, які мусять бути тут каля варштату. Усе вони у мене тут стояли. Я ж пам'ятаю, що вони тут стояли. Куди я наподілися, халер їх віддаємо. Варштат наверх 7. Інструментів нема. Ну, нема. Я ж казав, що кудись я їх засунув, кудись я їх переносив. Питання, куди я їх засунув. Я їх, мабуть, занес, слухайте, на розборну членку. Ми ж робили там куфар. Угу. Сапраўды. Мы там робили куфар. І яны у мяне там засталіся. Добре, дзяўчына ўжо стамілася, нам трэба лягаць спаць. Але так, я узгадаў. Разборная чыгунка. Даволі далёка. Там у нас толькі ваўкі, я не памятаю, ці там
Соль, падаецца, была. Падаецца, была, я пераносіў. Карацей, мы пойдзем зараз у чыгунку разбурную. Праз багну. Такі план. «14». Усё, няма нічога. Запаходняў. Так, лягаем. Так, раніца ўжо. І я чую, што неблагая раніца. Слухайце, няма ветру ніякага, так? Толькі адзінае, што давайце мы вось так, 2 гадзінкі паспім. І пойдзем. Так, апроч інструментаў мне патрэбна былі курапаткі. Ну гэта мы давайце на зваротным шляху упалюем. Зараз яшчэ возьму. Чакай, ну галінку я знайду па дарозе. Возьму вось гэтае. Вось так. Як там надвор'е? Добра, смуга. Ну, по факце, не вельмі добра. Што-то тут 70%, хай будзе. Невялічкі кавалачак зусім. Так, все, наеліся, напіліся і хадзем. Паходні распалім адразу, як гэта будзе магчыма. Ну, у сэнсе таго, што нам патрэбная соніка, каб не вытрачаць запалкі, бо запалкамі карыстацца такое сабе. Мы ваўка і гэтак задушым, без запалак усялякіх. Ой, халера, у нас тут адзнака на дрэве. Я ж забыўся, што тут лось можа быць. Крумкачы лятуць на змену на дварэ. Трупаў я не бачу, і тут іх не было нідзе. Ну, хутчэй за ўсё, гэта змена на дварэ. Так, зноўку выбачаюся. Літаральна секунду. Літаральна секунду. Ну, типу, гатова. Пайшлі далей. З якога моманту кромкачы лонгдарк на змену надвор'я, а калі лятуць проста над галавою кудысьці. Гэта такая прыкмета тут мясцовая. Вось бачыш, і смуга сыходзіць. Яны праляцелі над галавой недзе. Вось, і тыпу надвор'е, но не заўсёды змяняецца, як вось зараз, на больш ясную ж. Гэта азначае часта, што наадварот, у горшы бок. Яны ж тут кружляюць над трупамі звычайна, правильно? Ты пра гэта кажаш? Вось, то бок, калі яны кружляюць, гэта не пра што. То бок, проста пра тое, што пад імі там недзе ўнізе можна пазбіраць пер'і і знайсці цела якосьці. Чалавечае ці жывёльнае, неважна. Вось, а калі яны лятуць з аднаго боку ў іншы, то, адпаведна, гэта азначае, што будзе змена надвор'я. Ад смугі ж цяплей? Не, наадварот. Смуга — гэта вільготнасць. Большая вільготнасць, менш тэмпература. Але горш яшчэ гэта вецер, вядома. Таму што калі туман проста, гэта яшчэ соў-соў.
Вось, бачыш, у нас тэмпература паўзе вельмі марудна, але паўзе ўніз. Там гэтая скаля з тэмпературай. Так, нешта злева чую. Так. Злева, божах, на справа. Это ж справа было. Ну так, а я толькі гэта з крукмачамі і трупамі памятаю. Вось, то бок, калі, па факце, калі мы гуляем вось на гэтай складанасці, тут жа тэмпературы аголам ды вельмі нізкія, нават калі ў цябе топавы шмот, хацеў сказаць, адзенне, дык, адпаведна, яго не хапае часам дрэнна надвор'я, а смуга, бачыш, яна ўжо фактычна з'яўляецца даволі дрэнным, і таму не хапае тэмпературнага плюсу, каб выправіць гэты мінус. Бо зараз у нас мінус 3. Агульная тэмпература мінус 36. Бачыў там? Так, трэба быць уважлівым, таму што з правага боку ў пячоры жыве мядзведзь. Ну, раптам нават калі ён і ёсць, ён мусіць быць на гэтай выспе, а не тут каля вагонаў. Механіка гульні такая проста, калі вось ты з'яўляешься, мапа генеруецца, драпежнікі на мапе генеруюцца, і вось, паведна, вось у сваёй пячоры генеруецца мядзведь. Калі там усе гэтыя умовы адпаведна складзеныя, што мы яго не забівалі меней за 30 дзён таму. Вось, ну і карацей ён пачынае свой шлях, ідзе кудысьці. Ён за гэты час, пакуль мы сюды даходзім, ён звычайна вось тут на вяршыні гэтага пагорка знаходзіцца звычайна. Так, добра, вада ўсё, ежу мы паелі, адпаведна, у нас на... Я не памятаю толькі, ці ў нас павінныя быць, слухайце, прыпасы. Мы там на разброенай чыгунцы сядзелі даволі доўга. Павінныя быць прыпасы вады дакладна, ежы. Вады будзе мала, я памятаю, што я скардзіўся на тое, што вады не выстачае заўсёды. Вось, а мяса мусіць быць даволі, як кажуць. Не, ты, Егора, ты сам не гуляешся ў Лунны Дарт? У вольную часіну. Капец, драпежнікаў няма нідзе. Звычайна на гэты час мы сустракаем, вось, бачыце, вось. Та чакай ты, божах, на ліхтар схапіла. Во, паўзе. Прыблуда шэрага. О, дзякую за фолоу, шановная. Кі-кодекс, вітанашкі табе. Так. Ага. Давай, наближайся. Бачили, як ён? Тык-дык. Просто ў вока плясь. І падох. Ай, кі-кодекс, вітанашкі. Шкада, што не пішаш у чаце, калі вельмі прыемна, што падпісаўся. Спадар Плыняр, хачу падзяліцца відосам цудоўна. Магу кінуць спасылку на Google Дыск, хай народ парагоча. Падчас страву маеш на ўвазе, каб запусціў я гэтае, ты што? Сур'ёзна? Так, трэба не забыцца, што тут сабраць ёсць што. Не, хай пампуюць і глядзяць. Ага, вось яно што. Ну ты давай, ну хай будзе ўжо. Хай будзе. Я табе давяраю. Раптам ты каму пакрыўдзіш, я цябе знайду. Ведай гэтае. Як там, чакайце, не так гэта было. Закладніца, памятаеце кіно? Вось, і там Лайм Нісон
казаў так чароўным сваім голасам: «Я знайду цябе і заб'ю». І сам паглядзіш. Добра. І сам пагляджу. Так, няблага. Няблага. Тэмпература у нас нават не на нулі. І мы прайшлі ўсю лакацыю на ўсцяж. Ад пачатку да канца. Ух, крапаткі. А, яны тут акурат такі пад нагамі былі. Ну, няхай лятуць. Мы іх пазбіраем у загадкавым возеры. Так, некая нават сонейка прабіваецца скрозь гэтыя блокі. Так, Воля тут. На змену на дворе, бачите? То бок, проляцелі. Адпаведна чакаем змену. Якая гэта будзе змена, невядома. Але мы вытрываем, бо мы ўжо пераходзім на разбітую чыгунку, а там уже недалёка да базы. Нават калі гэта будзе завіруха, мы вытрываем і дойдзем, куды нам трэба. Во, яшчэ узгадаў, слухайце. Нам трэба сюды пазбіраць кару. Угу. На адваротным шляху. Не забыцца б толькі. Нібы пасвятлела, правда? То бок, магчыма, і добрае надвор'е зараз будзе. Калі так, то выдатна, таму што ў нас там на разбітай чыгунцы на гэтым. Ай, месца, дзе база, там же ж да халеры распаўніцца ваўкоў каля 4. Вось, і нам бы паходню запаліць ад соніка. Было б шыкоўна. Ты што гэта? Вышэй калені, дзеўчына. Так, наш пераход. Мы, да рэчы, яшчэ ніводнага разу не былі ўнізе. Там. Ну, гэта ўжо калі будзем замалёўваць гэтую мапу, то пабадзяемся паўсюль тут. Па ўсіх закуточках. Пазамалёўваем. Усё неабходнае і не вельмі неабходнае. Давай. Анюда, вітаначкі. Зайшла на качачку паглядзець. Як там твои справы? Ага. Паслухаць хрумценне снежнае. Так, там у нас ляжыць алей, наколькі я памятаю. Ён мне не цікавы.
Додому хочеться? Справа жудасна йдуть? Чому? Що здарилося вже у вас? Шмат праці? Коли так, ти ж казала, що потиху, потроху. Але ўсё зробіш. Зусім даш рады. Что поспеешь, то поспеешь. Так, тут треба униз. Рухавік локомотива. Цікаво, ось зараз я досягнення виконую у сюжетній частці гульні. Ось, тому що чомусь ми проходили гэта на стрімах, до речі, і ніякі досягнення не потягнулися. Ну, треба карацей ісці. Виконваць то выконваем па-за стрімамі. Дык гэтая локацыя, ну, яна моцна адрозніваецца ад таго, што ў сюжэтцы маецца. Бо ў сюжэтцы тут ляжыць вагон, і трэба караскацца па бярвеннях. Вось, а там, дзе мы праходзілі праз гэты перавал. Так, вось адзін другі ваўчына бачу. Ой, слухайце, каб толькі гэта былі не шэры, а яны хутчэй за ўсё шэрыя. Надта нейкія буйныя. Так, хутчэй за ўсё гэта шэрыя ваўкі. Угу, яны. І Соніка нема. Соніка нема, запалку я не буду вытрачаць. Сядаем. У нас паляванне. О, і тут куропатки є. Добре. Так, воно уже пачуў нас. Паскуда. Трымаемся бліжэй гэтага сховішча, бо раптам што яно нас абароніць. Гэта чорны. І той чорны. Угу. Трэці чорны. Усё, дзякуй Богу, гэта не шэрыя ваўкі. Паскуда. У снежную горбу потрапіў. Ну гэта не па лёдзе шмальнуць. Гэта выдатна, што, слухайце, у нас не шэрыя ваўкі. Блять, под сраку там недзе поляцела. Так, добра, яны будуць баяцца. Таму хадзем, забяром інструменты, яны мусяць быць тут. Мяне гэтае цікавіць пакуль што больш за ўсё. Акумулятор. Дровы кинуть усе. Так. Мы ж тут поставили куфр, правда? Не тут. Варштат ось тут мы поставили. Вантробы. Воды, до речі, краху ёсць. Так, чекай. Где наши инструменты? Куфар я вот сюда поставил. Не сюда. Куды? Ошалеть.
Блин, где инструменты я подел? Так, это я сбираю на переход. Паладин, витанки, витанки, витанки. Бляха-муха. Кудись ці запер інструменти? Куди питання? Хоча мені подається, я куфар робив. А ось же ж куфар. Ось же ж куфар. О, бачите, у нас є готове м'ясо. I wonder if I can drop any of this gear. Соленое мясо готовое, добро. Так, инвентарь. Где наша ежа вам? Это мы волков солили. Раптом хто не ведає. Так, то вантробу ховаєш у шафі? Так. Так, я развешиваю там на гэтые вішаки. Каб яны сохли лепей. Что тут огледжено у нас? Тут у нас усілякое сміття. Вось яно! Вось яно! Вибачаюся. Хвилиночку попрошу вас на перепиночок. Так, вось оно. Так. Десерте. Не палі жарт. Я нічого одразу не зрозумів. Яшчэ один. Там нескладаны каламбур. Так, я на працоўным метадаходзе, якія налёты. Што адбываецца? Дзе налёты? Ты пра што? А, божа, Першаслаў. Гэта пра тое, што зараз у Польшчы тэстуюць сістэму апавяшчэння. Як у нас тут справа? Недаробленыя нагавіцы. Так, ну хай гэта тут застаецца. Ось тут у нас хай гэта ўсё будзе. Так, усё, я забраў? Всякі выпадак. Так, забраў, вось яны ляжаць. Адразу збіраем зламаную стралу. Вечар у нас, слухайце. Можна ісці, мне падаецца, таму што мы паціху-патроху дакалыбаем сабе да нашай турбазы. Вось. Мы пройдзем зноўку праз... Ой, божах, на якія багну. Вось, ну і спакойна сабе там. Так, ваўкі, яны там будуць бегаць зараз, яны не павернуцца зараз жа. Усё, паляцелі. Адзінае, што туман, слухайце, занадта плотны стаў, бачыце? Тыпу, надвор'е з невялічкай такой неплотнай смугі, яна змянілася на вельмі плотны туман. Ну, няхай. Мы пакуль шлі, мы бачылі, што няма драпежнікаў, усё даволі бяспечна. На чыгунцы, якая ідзе па самотнай дрэве, мы спакойна пройдзем, таму што там ваўка, які рэснуўся, мы забілі. Вось, так што ўсё мусіць быць добра, спакойна. Адзінае, што...
Вось, трэба зайсці за карой. І гэта паўплывае на тое, як мы будзем ісці да нашай турбазы. За карой абавязкова трэба зайсці. Мусова. Так, налеты ў прыбіральню ў барбершопе. Справа добрая, калі ў Вільні паветраная трывога была, такое сабе адчуванне было. Ну, у Вільні не беспадстаўна. Бачыш, а ў Беластоку гэта проста трэніроўка. Тут таксама я не скажу, што я неяк хвалююся ці перажываю на гэты конт. Не, ўсё даволі роўна, ўсё папярэджана было за некалькі дзён. То бок, нічога такого кепскага не адбываецца, не падумай. Вось, але само явішча, ведаеш, калі правяраюць гэтую баяздольнасць. Яно, ведаеш, чамусьці я вось, калі мы жылі ў горадзе, там жа ж у нас Гродны Азот ёсць. Вось, і шмат праблем знайшлі і выправілі. Малайцы, было даўно рабіць. У нас у горадні тэсты гэта яны звычайная рэч, абсалютна. Таму што праз Гродны Азот ёсць небяспека выбухаў аміяку на гэтым заводзе. Вось, і праз гэтая сігналізацыя, яна і тэстуецца пастаянна. Я памятаю, што было вось за апошнія, мабыць, 10 год, дакладна я памятаю, што 2 разы былі выцекі усялякія, якія яны там у Аульсе. Во, блядь, як завецца гэты чыгуначны хаб. Вось учора, памятаеце? Аульс. Вось і зараз узгадаў. Таму што былі выцекі, карацей, і ўсё гэта кантралюецца, яно неяк абсалютна спакойнае. Гэтая сігналізацыя ўспрымалася зараз трошкі інакш. Тут не тое самае. Не, дык у нас тут правяраюць рэгулярна, а ў траўні сёлета было сапраўдна, дрон ляцеў. Я ведаю, 2 разы у вас было гэтае, таму што ВРВ таксама прыскакаў, казаў пра гэтае. Вось, і там гэтыя паветраныя кулі ляталі ў вас, і дрон ляцеў, карацей. Правяралі паскуды гэтыя, ці гатовыя. Вось, так што такія справы, выбачаюся, хтосьці там штосьці накалякаў. Не трэба сёння. Гэта не тое, што я хацеў. Таму нахер. Ой, куды? Што гэта я палез, бляха? Як гэты, слухай, як певень на плоце. Палез на самую верхавіну. Всё. Пачапалі. Туман нам не пашкодзіць, смуга нас не заб'е. Дарэчы, надоечы перакладаў Ведзьмара 3-го, але складаны там кавалачак быў. Я нават здаўся ўрэшце, калі пачаў перакладаць. Там кавалачак складаны ў тым, што трэба было зарыфмаваць нейкую песню, якую спявалі гэтыя кміты, ну то бок селяніны звычайныя. Я, карацей, так пасядзеў, другі пасядзеў, трэці... Ой, бляха, прыблізна паўгадзіны біўся на 2 радкамі, а потым такі, та пайшло яно. Просто пераклаўды і на гэтым усё без рыфмы. Таму што, ну, як я вам казаў, там структурна яно выглядае не вельмі добра, часам збіваецца з думкі, незразумела, вось суседнія выразы, яны адносяцца да гэтага выраза ці не. Ось, у гэтым была складанасць, каб спалучыць, каб сэнс быў нейкі агульны у гэтага ўсяго. Добрыя тролі? Так, смешная была навіна, калі трывога пачалася на адной радыёстанцыі, паставілі сінатру My Way, а там першае слово And now the end is near. Ха-ха, заспакаяльная. Гэта дыверсія, фэй, гэта нейкія былі, як чакаеце, агентура. О, хто гэта быў? Хто гэта пісаў? Хто паставіў гэтую песню? Не выпадкова. Так, ну,
тое, што зараз у нас амаль вечар. Ой, чакайце, нам жа ж трэба сюды. Нам жа ж трэба пазбіраць кару, а потым ужо ісці. Так, а адпаведна, калі мы ідзем збіраць кару, нам трэба рыхтавацца да сустрэчы з 3 ваўкамі. Яны тут бадзяюцца, у іх тут тэрыторыя свая. Так, каб прайсці, выкарыстаем ліхтара, ўжо спаўзем з гэтага, са скалы. І пойдзем сабе да хат. Так. Так, прэмію діджею за гумар. Не кажы. Альбо прэмію, альбо звальненне. Я ось так лічу. Оп, бачце? Угу. І я ўчасна ўбачыў. Давай на мяне, шаноўны. Давай, клыбай. Ён ад мяне ідзе. Ну нічога. Ой, только не кажи, что я потрапіў, а ты з маёй стралою збег. Так і ёсць, я параніў яму ногу якую. Блин. Шкада. Звальненне ў якасці прэміі. Злосныя беларусы. Так, ну можа ён гаўкнедзе. Каля ручая таго. Было б няблага. Ой, ужо есці хоча дзяўчына. Можна было б пасмажыць гэтага. А калі пасмажыць, то ў нас няма запалачак. Так, ну пакуль мы сустрэлі аднаго ваўка, няблага. Адзіны кепскі момант гэта тое, што стрэлу нашу панес. Так, вось мы наблізіліся да ракі. Тут гэта першы разліў, а тут, я так разумею, цячэнне, правда, плыня. Так. Ідзе ж ты мой галасісты? Коль цябе не бачу. Вось нібы адсюль недзе выў. Угу. Ля, якія вушы ў мяне. Так. Не. Можа, слухайце, я памыляюсь, але мне падаецца, там у нас ляжала аленіна. Было такое? На ўваходзе ў пячору. Раптам, што я, вядома, есці не збіраюся, але калі яна там ёсць смажана, гэта будзе цудоўна.
Гэта надзейна мяне прывядзе да таго, што я пазбіраю кароды, пайду сабе ў загадкавае возера на турбазу, не выкарыстоўваючы рагозу, які ляжыць у кішэні. Бо калі інакш, калі не будзе зараз мяса смажанага, то прыйдзецца выкарыстаць рагоз. Пакуль мы дабяжым, ну а ўжо там, вядома, у нас ёсць усё неабходнае для выжывання. Мяса няма. Мяса няма, шкада. Вельмі шкада. О, калі вы не супраць, я не буду запальваць. Пакуль ёсць магчымасць ісці, буду ісці як ёсць. Нават не думаў, што гэта пячора даволі светлая, што ўсё бачна. Можна праходзіць без усялякіх вагнёў. Толькі што, мабыць, не бачна гэтых вугаляў на падлозе, але ж гэта дробязь. Літаральна так. Тут кішкі. Крыху вады, нават вугаль я кінуў. Ох, а мы сюда за корой березовой. Мяса няма. З гэтага боку. Бо я памятаю, што было. Во-ё. 4 кавалкі і 2 кавалкі. Шыкоўна. Усё. Надзейна, як у банку. Пайшлі збіраць кару. Ну і адпаведна дабяжым ужо да чыгункі. А да гэтага. Да турбазы. Выбачаюся, трэба па працы напісаць. Тут ужо пішуць, я бачу. Так, куропатки. Что ты, дзяўчына, пазяхаеш? Рана ще. Яшчэ не ноч.
як тут пусто. Пусто. Давай туди. Так, наступне гэта будзе тут, на пагорку. Вибачаюся. Так, усё набрали. Зараз будем скидать дровы, я мяркую, каб спокойно себе бяспечна пролезці. Як у тебя атрымліваецца працаваць і стрыміць? Пакідаць просто пытанні падчас стрыму, якія не патрабуюць непасрэднага ўдзелу. Хаця, з іншага боку, ты ж бачыў, мабыць, калі-нікалі, але ўсё роўна я м'ючуся. Вось, і сыходжу на нейкі міт. Вось, таму што не абыходзіцца. Вось, а гэта па-першае, па-другое, усе асноўныя гэтыя актыўнасці, яны па-за стрымом ідуць. Вось, то бок, да стрыму ў мяне звычайна 3-4 міта. Вось, каб вызначыць некаторыя моменты і паставіць кропкі ў тых ці іншых пытаннях. Вось, ну а сёння просто, бачыш, падвісла ўсё, таму вось і атрымліваецца, што я адцягваю сваю увагу на працу. Сёння падвісла там 2 такіх сур'ёзных пытанні па аднаму праекту, што ну іх нахер, шчыра кажучы. Я ўжо казаў, гэты праект ужо настолькі надакучыў, што хочацца кінуць усё. І сысці на халеру гэткі падыход, ён быў, ну я не памятаю, я ўжо колькі ў Linux працую, мабыць, 6 год. Вось, 5 год. І за 5 год ніводнага разу не было, каб такі падыход выкарыстоўваўся як на гэтым праекце. І проста уляпаліся па самую шыю, разумееш, у гэтае лайно. Вось. А зараз выграбаем, і паколькі я кіраўнік гэтага праекту, усе гэтыя шышкі на мяне сыпляцца, вядома. Вось, то бок не так, каб ва ўсім вінавацілі абсалютна, не пра гэта размова, а проста менавіта размова пра тое, што не дагледзеў, не дабег. Вось тут зрабіў, але не дарабіў. Ну і вось такія пытанні, карацей, яны заёбваюць. Вось, а гэта так выглядае. І такім чынам высвятляецца, што нібы шукаюць нагоду, разумееш, каб выебаць галаву за гэтае. Тое, на што ты не падпісаў, тое, на што ты свае каментары даваў, што гэта рызыкоўна занадта. Але вось сёння яно... Ут! Блядь! Курвіска, гэта я на хадзьбе зараз быў. Ой, зараз як бы ляснуўся. Паламаў бы сабе ногі, рукі, галаву скруціў бы. Было б нешчасце. Бо і ў код трэба глядзець, і ў МР. Мяне проста, калі пішуць, трэба штось, там ужо не пагуляеш, не адыдзеш нікуды, вядома. Калі з кодам, вядома, што па-іншаму ніяк. Ну, як табе сказаць, у любым выпадку, напрыклад, калі мы... Оля, гэта штосьці расце? Ці гэта лапух? Не, гэта лапух. Ну, моя ж справа менеджерская, я ж не пішу код, правильно? Вось, яна трошкі ў іншым ляжыць. То бок, арганізацыйныя моманты я вырашыў, магу адкласці гэтыя моманты на 2-3 гадзіны. Акурат у гэтыя 2-3 гадзіны паўстрэміць. Вось. Такім чынам і спрабую заўсёды рабіць. А сёння, бачыш, вось гэтае пытанне пільнае, яно не вырашылася. Ёсць акурат такі размова зараз у чаціку ідзе з гэтым чалікам, які адпавядае за гэтую пільнасць, там незразумела. Ён гэтыя срокі, тэрміны не называе. То тут, то там. Карацей, нейкая лухта.
Нібы па рэсурсах зноўку не я адпавядаю, але вось пытанне аб наяўнасці гэтых рэсурсаў на праекце менавіта па тэму. Яно і на мне. Ну, неяк так выходзіць, карацей. Ён не працуе, лайдак. Дзякуй, Фэй, за падтрымку. Бачыш, як мы синхронизовались. Я тебя подтрымліваю, ты мяне. Малайчына. Так, а кто это у нас тут ляжыць мёртвы? А, можа, гэта мой воўк? Курва, отдай стралу. Лядзе падох, на тонкім лёдзе падох. Отдай стралу, чалавеча. Так, чакай. Бля, у яго нема стралы. У яго нема стралы, ён недзе яе скінуў. Шкада. Недзе яна ў яго адвалілася, і як гэта можа быць? Я ж, дарэчы, цікава, што мае сляды захаваліся, а скуль гэты прыбег сюды, невядома. Каці, можа, адсюль недзе? Ох, ужо гэтая мужчынская любоў. І не кажы. Не, ну не трэба мне гэты вецер. Дмітро, Украіна, вітаначкі, прывіт, далага струму, дзякуй велічэзна табе за падажданне добрае. Воўк стрэлу дому забыўся. Мы яму гэтую стралу вось там прапісалі, разумееш? Вось мы там праходзілі, ён на нас выскачаў. Ну як выскачаў, мы яго падкараулілі крыху. Ён ад нас атрымаў па сцёгнах сваіх гэтай стралой. Ну недзе карацей. Ляжыць. Чай за ўсё тут ужо на багне гэтай. Наўрад ці мы яе знойдзем, праз тое, што шмат месцаў, куды проста не зайсці, але воўк можа прабегчы там. Збег дадому, не. Можа і так быць. Слухаць, выбачаюся, там пайшла жара нейкая. Так. Блядь, пачалося нейкая бляха лухта з гэтых вашых. Вось ведаеце, мая асноўная праблема на гэтай пасадзе, якую я займаю, гэта тое, што я не тэхнічны чалавек, то бок я не з айцішкі. Я прыйшоў у айцішку з продажаў. Ну, нешта там кодзіў на фронтендзе, вось, пачынаў. Але хутка мяне сханцілі гэта запрасіўшы на інтэрв'ю па фронтенду, распрацоўшчык, перанакіравалі на PM з улікам усіх уласцівасцяў, навычак і гэтак далей. І асноўная праблема, што складана, вельмі складана на праектах вось такіх, як гэты, праз тое, што вельмі шмат, проста вельмі шмат інфраструктурных нейкіх АВСаў гэтых, это проста шалець, я там увогуле не цямлю. Калі нешта там мне яшчэ раз тлумачаць, то добра, а вось зараз такая вакханалія пачалася, што проста жудасць бярэ. Міця атрымліваецца Мацей. Це я на твічы. Усё, зразумеў. Дмітро, вітанашкі табе на твічы, так дзякую велічэзна, што і там напісаў. Міця. Калі была магчымасць сысці з працы, займацца страмамі, перакладамі першы свет. Так. Я просто, блядь, гэта маё, мне гэта вельмі падабаецца. Я б просто з досвідку да самага гэтага захаду займаўся б толькі перакладамі. Гульнямі, вось гэта ўсё, гэта мяне зацягвае настолькі моцна, што проста шалець. Ну, просто уяві сабе. Гэта Першаслаў, што я ж займаюся ўжо гэтым стрымінгам 2 гады,
вытрачаючы на гэта вось зараз апошнія лічым з снежня мінулага года да сённяшняга дня, гэта мінімальная нагрузка, якую я сваю выкарыстоўваю, каб стрыміць, таму што я не раблю відэа на YouTube, я не перакладаю гульнявыя відэа свае, як там была Лара Крофт і Спайдермен. Вось займаюся выключна Ведзьмаром і стрым на 3 гадзіны штодзённа, так? Спрабую штодзённа. І ўсё на гэтым. То бок у мяне на гэтае сыходзіць плюс-мінус у дзень каля 5-6 гадзін. А раней да гэтага 2 гады я мог вытраціць і 10 гадзін на усялякія відэа, на монтаж, на пераклады і гэтак далей. То бок уяві, які аб'ём інфармацыі, ну, за гэты час праходзіць, апрацоўваецца гэтак. Гэта настолькі, і пры гэтым паралельна яшчэ і працуеш. Гэта настолькі зацягвае, што калі б гэтая сфера прыносіла хоць якую-небудзь капейчыну жыццяздольную. Вось, я пра гэта разважаў, дарэчы, праз паўгады стрымінга. У мяне быў стрым калісьці у 24-м годзе, напрыканцы. Вось, я там з вырваю сидзелі, мы пра гэта разважалі. І вось там усе гэтыя кропачкі выставілі. Вось, наколькі гэта цікава, наколькі гэта, мне падаецца, карысна, і што з гэтага нешта будзе. Не і, а украінская «ы». Я разумею, мыця атрымліваецца. Вось, а дзе ты час знаходзіў і зараз знаходзіш? Так вось і знаходзіш, жывеш і знаходзіш. Поспеху, пабег да работы багата, падабайку на свет. Дзякуй, мыця, велічэзна табе. Заходь. Будзем рады цябе бачыць. Вось. Ну, ты ж прачынаешся о 8 ранку. Груба. Я прачынаюся звычайна о 6 ранку. Вось. Адпаведна, пакуль там завеў свой рухавік, вось, устаў, гэта прыблізна будзе там плюс 20 хвілін. Потым паснедаў, вось, і зрабіў справы сямейныя, тыпу дзіцячыя, альбо жонку на працу завесці, альбо разам з дзіцём на школу. Вось, вяртаешся адразу ў працу, вось, і да 10 прыблізна вырашаеш працоўнае пытанне, ўсё размяркоўваючы такім чынам, каб быў вольны час вось у гэты прамежак. Потым, вядома, стрымім, потым вяртаемся зноўку ў працы, калі ёсць магчымасць зноўку пытанні гэтыя адказаць усе, закрыць свае пытанні. Як мага хутчэй закрываеш, вяртаешся да перакладу. Ну, гэта ў мяне зараз такі, я табе распавядаю, прынцып. Усё, пераклад гэты Ведзьмара, там сваю гэтую 100 выразаў на дзень, гэта прыблізна ад 800 слоў да 1100, звычайна, не больш. Атрымліваецца. Пераклаў, час ехаць за дзецьмі ў садочак, у школу ці за жонкою, напрыклад, так? Яшчэ паабедаў пры гэтым, так, пакуль перакладаеш усё гэта адначасова. Вось, ну і паехаў. Забраў, прывёз, з жонкой прашпацараваў, павярнуўся да хаты, зноўку ў працу. Часам проста трэба зрабіць нейкія самапы, статус-апдейты і гэтак далей. Вось, і у тебя зноўку ўвечары ёсць час, каб пасядзець, паперакладаць. Вось, ну і такім чынам дзейнічаеш. І справы нейкія. Вось, ну, адпаведна, калі ёсць пытанні сямейныя, калі жонка ўжо кажа, што, тыпу, дай мне больш увагі, вядома, што даеш жонцы больш увагі. Вось. Ну, гэта вось, я табе апісаў, як у мяне вытрачаецца гэтыя 5-6 гадзін. Раней гэта было адразу проста дамова. Дамова з сямейнымі, што у мяне вот быў план, памятаеце, наврад ці вы памятаеце, бо гэта на Твічы ніхто не ведаў. На Ютубе у мяне быў план, каб даведацца, а якім жа чынам прасоўваць контент, каб гэта было найбольш выгодна, назовем гэта так, па падпісках, па часах прагляда, па колькасці праглядаў, карацей, гэтак далей. І я рабіў такую рэч, што 2 тыдні я стрыміў штодзённа, вось, максімальна доўга. 2 тыдні я рабіў відэа максімальна якасна, то бок, каб кожны дзень выходзіла відэа па якойсці з гулян на той час. Ну і потым было яшчэ такое, што тыдзень ці 2 я рабіў
адначасова і стрым і відэа. На той момант у мяне не было ніводнага праекту, таму увесь час у мяне выходзіў выключна на стрымінг. Гэта вось пра 10 гадзін ты, якія ўжо распавядаў табе. Гэтае ззянне пачынаецца. Галоўнае, каб тут мяне не сустрэлі зараз, бо тут злева з'яўляецца часам воўк. Вось. Можа, яго зараз няма, але яго не было ўжо даўно, так што можа быць. Вось, адпаведна, сямейных сваіх ставіш у такую пазіцыю, што трэба паглядзець, мне трэба гэтае зрабіць. У мяне такое і не першы раз, гэта часам было, я памятаю, яшчэ перыяд, калі было ж вельмі шмат працы. Быў праект, які трэба ў кароткі тэрмін было здаць, і я працаваў некалькі дзён у рэжыме да 4 ранку, вось, з 9 ранку. То бок літаральна паспаў, вось, і паляцеў. Вось. Ну і неяк так вось сям'я, дзякуй Богу, падтрымлівае гэтыя рэчы. Вядома, што я зноўку паўтарую, гэта не пастаянна ж нагрузка, гэта, месяц, можа быць, можа 2. Калі так сабе сраку надрываеш, але потым усё роўна трэба і увагу даць дзецям, жонцы і іншым. Вось. І самому адпачыць калі-нікалі. Тут галоўнае, ведаеш, што зараз, якая праблема ў мяне была? Гэта не тое, што кудысьці шмат часу вытрачаецца, кудысьці не. Я не люблю вельмі вытрачаць, марнаваць час. Вось так. Я, калі працую, напрыклад, вось, калі працую, я заўсёды нешта гляджу на фоне. Гэта могуць быць стрымы іншых, так, на Твічы, калі мы пра гэта кажам, альбо відэа нашых беларускіх тыпу ВРВ. Ён жа ж відэа толькі выкладае на Ютубе. Вось, паставіў, недзе там вухам зачапіў, цікавую выраз пракаментаваў, усё гэтае зрабіў неабходнае. Вось, і яно так, пакуль ты працуеш, на фоне ўсё праходзіць, увесь гэты кантэнт праз цябе. І ты не быў у гэтым, у кантэксце. Усё, хаваемся. Хаваемся, выдатны шпацыр у нас атрымаўся. Я лічу. Так, акурат у нас паўгадзіны рэальнага часу засталося, каб дайсці да гэтай шашы прыбярэжнай. Так. Так, у поспеху ты гэта бачыў, ну і працы сям'я бачыў, каб ты зайздрош, што мне яшчэ вучыцца такому тайм-менеджменту, і яно само пройдзе, ведаеш. Я ж кажу, галоўнае проста не губляць час, не пракрастынаваць. У мяне гэта яшчэ было закладзена з універсітэту, таму што я памятаю, як пайшоў з дому, вось ужо не жыў з бацькамі, мне было тады 17 год, вось, і я зразумеў, што больш зробіш, больш будзеш мець. Адпаведна, вучыцца я пачаў адразу на выдатна, каб ступендыя была, мне яна была патрэбная. Вось, падвышаная гэтая, потым яшчэ стаў старастай групы, менавіта спачатку, менавіта для той мэты, каб атрымліваць больш грашэй. Так, ведаеце, што? Давайте гадзінку пачакаем, потым паглядзім вонкі, што там у нас адбываецца на вуліцы. Так. Нож, добра, да халеры. Можа запаліць яшчэ. Чакайце, нам жа ж трэба упаляваць. Я думаю, зараз пайсці ўжо. А нам жа ж трэба куропатак упаляваць спачатку і пуху набраць. Так, сюды. Потым гэтае скідаем. Гэтае скідаем, і інструменты гэтае скідаем, і... Ну, добра, хай гэта таксама, так? Вось, яно само так усталявалася, проста звычкаю. Там... Бля. Не, ну я разумею, што гэта не надо нам пашкодзіць, але ж... Хацелася, каб не было ўсё ж такі гэтых туману.
А ввогуле, як на твою думку, зараз попыт на белконтент і зацікаўленасць беларускім сышоў ці яшчэ не? Быў пік, памятаю, 22-23, зараз нібы зноў адкацілася. Менавіта так, менавіта адкацілася з абсалютна абгрунтаваных прычын, з прапаганды. Вось, таму што у 20-м годзе быў велічэзны ўздым, вось, і шмат людзей пераканаліся, перайшлі на беларускую і карыстанне беларускае. А потым, калі зразумела стала, што пратэсты сышлі, то шмат людзей з такіх, ведаеш, балацяных гэтых меркаванняў, што тыпу, чаму мне быць на гэтым на баку прайграўшых. Вось, то яны, вядома, адмовіліся, і адбыўся адток. Гэта бачна, дарэчы, па гэтым друкарскім накірунку. Так, халера, я уже не памятаю, як тут, куды тут. Вось сюды, падаецца, трэба ісці. Потому што куропаткі... Халера. О, добра. Вось. І я ўпэўнены, што зараз усё гэта звалілася. Агулам, дык калі забаранілі YouTube, так, гэта трашчыць мароз. YouTube у Расіі адбыўся адток, таму што, як я казаў раней, на мой погляд, велічэзная колькасць беларусаў у свой час, пасля 20-го году, яна не паехала ў Польшу. О, чуеце, недзе ёсць. Куропаткі, недзе яны квохчуць тут. Так. Вось, а яны паехалі хутчэй за ўсё ў Расію. Па маіх такіх агульных падліках, проста як нібы зор з неба, і каля мільёна тыпу чалавек паляцела у той бок менавіта, на мой погляд. Гэта я так па адчуваннях сваіх, што паўмільёны паехала ў бок захаду, то адпаведна туды, дзе не трэба ні візы, ні мову вывучаць, нічога, паехалі туды. Вось, і гэта бачна па статыстыцы цяпер праз тое, што праглядаў на відэа значна менш стала. Значна менш. То бок не быў удвая ці утрая менш. Вось, менавіта калі адбыўся гэты вось забарона, таму што людзі, ну, а я лічу, што на той бок паехалі балацяныя людзі. Дзе яны квохчуць, сабакі? Вось толькі каб гэта не была адна нейкая куропатка. Вось, тыпу, ну, забаранілі, значыцца, карыстацца не буду. Вось, і ўсё на гэта. Ну, крыўдна, шчыра кажучы, я ўсё жыццё жыву і кажу толькі адное, што мы, блядь, людзі, мы не жывёлы нейкія стадныя, ведай, стайныя, што нам не трэба, ну, тыпу, нам штосьці забароніць, і мы мусім, ну, забаранілі, не. Нам трэба адстойваць сваё меркаванне. Блять. Одна полетела. Тишей, тишей, тишей. Так, ну 3, хай 3 уже. Добре. Это больше за одну. Так, все, треба заходить. Грэцца, лутаць гэтых куропатак, каб пух быў і вяртацца. Вяртацца на нашу прыбярэжную шашу. Падкладку сабе адрамантую яшчэ, калі тут буду. Ой,
ведаеце, што я забыўся, што у кішэні ляжыць кавалак мяса. І яшчэ з пачаткам вайны быў таксама пад'ём. Так, яно крыху зноўку падштурхнула нібы так. Вось, але зараз шкада, але я забыўся завяршыць сваю думку, яна даволі песімістычная. І таму менавіта, бо паколькі яна даволі песімістычна, я лічу, што вельмі важна гэта рабіць усё роўна. Яшчэ важней стала гэта рабіць. Бо раней было важна, а цяпер, калі цікавасць у людзей знікла, у некаторых, вось, трэба гэта вельмі моцна прасоўваць, падтрымліваць, бо інакш нічога не будзе. У мяне, дарэчы, надоечы быў размова з маім сябрам. Вось, на гэты конт, на конт увогуле будучыні палітычнай, вось, ды агулам нацыянальнай. Вось, і ён такі, ведаеце, ну, вельмі памяркоўны заўсёды быў, тыпу, і што мяне заўсёды ў ім бясіла, хоць мы гэта і не было ніколі падставы для канфлікту паміж намі, але, ну, як ёсць бясіла, таму што ён казаў, што беларусы самі абралі расійскую мову для выкарыстання. Тыпу, што, ну, таму што яна больш выгодная, таму што яна вось такая, яна, разумееце, вось, больш папулярная. Дзякуй Богу, не казаў ніколі, што яна вялікая. Лось бяжыць, а ён птушак б'е, ну што зробіш, так? І, карацей, што ўрэшце адбылося? Вось зараз мы з ім, літаральна зараз, вось гэта было, можа, які паўмесяц таму. Мы з ім абмяркоўвалі гэтыя рэчы. І я кажу, што, ну вось, прылятаюць. Так, калі гэта не будзе ножом, 1.52, 1.24, то бок у нас 30 хвілін уся розніца, а я ножа буду выкарыстоўваць, так. Вось, таму рукамі лупім. І гэта і выявілася, ведаеце, што Чалік, выявілася, што у яго продкі расейцы. То бок ён у сваім дзяцінстве, ён пераехаў у Беларусь. Вось, і выявілася, што каранёў сярод ягоных бабуляў і дзядуляў толькі адзін дзед меў беларускія карані. Вось. Такі прышпіл, я такі, о, блядь, ніхуя сабе. То бок гэта, як надоечы казала вельмі спраўна, зразумела канал на ютубе. Надоечы яна казала, што калі мы ствараем беларускамоўны контент, і на нас скардзяцца непасрэдна самі беларусы, гэта ўсё праз тое, што гэтыя беларусы губляюць ідэнтычнасць. Праз тое, што яны сябе лічаць расійскамоўнымі, але беларусамі. Разумееце? Так, гэта мы скінем. Вось менавіта з такіх людзей, мне падаецца, і складаецца гэтая большасць. Так, вось. Ну, і праз гэта і з'яўляецца жарт. Бо не самі ведаем, хто яе абраў. Так, а што рабіць у такім выпадку? Працягваць проста на валантэрскіх нейкіх якасцях. Проста таму што, каб не было падставы казаць, што ёсць нейкая нагода, чаму тое ці іншае было зроблена, а проста карыстацца беларускім, таму што ты беларус. Ну, тыпу, я вось канал пачынаў менавіта з гэтай думкі, што, тыпу, каб скараціць уплыў Расіі, расійскамоўнага контенту, не таму, што ён мне не падабаецца. Вядома, што зараз ён мне не падабаецца праз агрэсію, праз вайну і ўсё такое. Так, мы гатовы па сутнасці. Пер'е я ўзяў, 14 узяў. Што ў нас па часе? Ці мы дабяжым да ночы? Я мяркую, што мы не дабяжым. Але і стомленасці ў нас да халеры. Ну, у сэнсе стомленасці, цягавітасці. Давайте. Таму пойдзем раптам, што ўначы.
нічога страшнага не мусіць адбыцца. Вось, і таму і казаў, што тыпу, калі заходзілі, ой, ёб твою маць, дзякуй Богу, што затрымаўся, каб нешта пашыць. Вось, дзеля таго, каб... Дайце сфармулюю, бо зноўку гэтая галава скача па гэтых думках. Што тыпу, вось, заходзіць на стрым, чаму беларускую? Я ведаю, што ўсе беларусы размаўляюць расейскую. Я вядома, што размаўляюць, вядома, што ведаюць, але гэта не прымушае мяне выключна праз гэта размаўляць і рабіць кантэнт толькі расейскую. Ну, гэта ж глупства нейкае. Я маю абсалютна поўнае права, як беларус, ствараць беларускамоўны кантэнт. І кропка. Каб не было гэтага сумневу, каб не было нейкай сціпласці, сцісласці, заціснутасці, чагосьці падобнае. Будь у каго. Вось гэта самае галоўнае, каб яно знікла, гэтая перашкода ў галавах беларусаў, яна існуе. Яна існуе ў большасці беларусаў. Чаму не пераходзіш на беларускую? Таму што мне сорамна казаць на ёй, бо я яе не ведаю добра. А хто, блядь, табе казаў, што яе добра трэба ведаць? З якой гэта нагоды такое? Адкуль гэтыя думкі? Хто табе казаў, што ўсе ведаюць яе настолькі добра, блядь, проста ідэальна, Fluent C2. Разумееце, што толькі гэтыя людзі і карыстаюцца беларускай. Ну, гэта ж лухта. І ведаць не хочуць, пакажаш ім, цікава і ўсё. А вось проста простое, што сорам, хутчэй за ўсё іх даядае. Шмат хто ўвогуле не ведае, ні пра каналы, ні пра Twitch, ні пра выданні, абсалютна згодны з табою, таму проста трэба пашыраць. Трэба пашыраць, трэба казаць, трэба паказваць. Вось, я лічу, што увогуле, калі я разважаў праз тое, каб, як гэта сказаць, нейкая медыя кампанія была, якая прабіла кедравыя дровы. Кампанія, памятаеце, была развага пра тое, што трэба зрабіць медыакампанію. Дык вось сярод гэтай кампаніі трэба, па-першае, каб былі беларускамоўныя стрымеры на ўсялякія тэматыкі, але ад беларускамоўных трэба пераходзіць да расійскамоўных тыпу Балаганова. Каб дагрукацца менавіта да тых, хто не хоча ведаць. Разумееце? А што расійска добра ведаюць, хто яе не выкарыстоўвае, ну гэта вось дакладна, так, гэта і ёсць, гэта менавіта наратыў, што не трэба мову ведаць, каб ёй карыстацца дакладна, трапна і што-то такое. Гэта ж па сутнасці тое, што пашыралася эмігрантамі, якія былі заселеныя сюды пасля Другой светавой у паміжваенны перыяд, калі захапілі усходнюю частку Беларусі гэтыя камуністы. Менавіта яны пачалі насаджваць гэтае пытанне, таму што, ну, гэтую думку. Таму што, тыпу, што ты размаўляеш на трасянцы? Давай па-расейску. Тыпу, ўсё. Тыпу, ёсць вось гэтая вялікая мова, якую трэба трымацца, а гэта ваша трасянка не варта. Вось яно за 100 гадоў і прышчапілася. А вось, і трэба гэта выправіць проста размовамі, проста кантэнтам. Я іншага шляху не бачу. І ён не просты. Ніхто не кажа, што гэта будзе проста. Так, ну вось, ці тыпу трэба ісці. Цікава, што вецер сціх, праўда? Хаваліся, запампаваліся, і на табе сціх. Так, там у нас быў, так, у нас аднаго ваўка мы забілі, другі некуды збег, наколькі я памятаю. То, хутчэй за ўсё, мы яго зараз спаткаем на нашым гэтым шляху. А карыстаюцца расійскай, бо звыклі, яе насадзілі так зручна, я яе выкарыстоўваю, усе так робяць, гэта вынікі размоў з сябрамі. Ну, пра гэта размова, што людзі не разумеюць крыніцы сваіх думак. Разумееш? Я выбачаюся, можа, кагосьці гэта з маіх знаёмых дапакрыўдзяць. Я лічу, што гэта менавіта ёсць балацянасць гэтая. То бок ты складаеш абсалютную большасць насельніцтва. Тут можаце быць упэўнены тых, каго гэта пакрыўдзіць, што вас абсалютная большасць, 80% насельніцтва. Тых, хто менавіта так і думае, але не праз тое, што вы, як гэта правільна сказаць, чакай, праз тое, што вы самасвядома абралі гэтыя думкі, а праз тое, што гэтыя думкі былі пакладзеныя вам у галаву адпаведнымі палітычнымі сіламі. Ці гэта за савецкім часам, ці гэта праз тое, што за савецкім часам вашыя
сваякі былі менавіта такім чынам узгадаваныя з гэтымі думкамі. Вось. І вы праз іх ужо перанялі гэтую мадэль паводзінаў. Але зноўку паўтаруся, на мой погляд, што ты чалавек не толькі праз тое, што быў народжаны чалавекам, а праз тое, што ты можаш змяніць вакол сябе асяроддзе такім чынам, што яно будзе справядлівым, яно будзе культурным, яно будзе такім, якім ты яго захочаш зрабіць, што твая воля, тваё жаданне, яно кіруе ўсім гэтым. Не тое, што табе насадзілі, а што ты сам гэтае робіш. Зараз цалкам сітуацыя проста шыза. У Беларусі нікога не ведаю, хто беларуска размаўляе, бо страшна, сорам, і умоў няма, набрацца па-расейску, дзеці па-расейску, і шмат хто ў міграцыі пачынаюць на мову пераходзіць, бо хочацца нейкую ідэнтычнасць знайсці. Я не ведаю, ці тэрмін знайсці ідэнтычнасць ён пасуе, таму што на мой прыклад ён не мэчыцца, і я ніколі так не разважаў праз тое, што пераехаўшы ў Польшчу і, шчыра кажучы, пазбавіўшы сябе ўплыву расійскамоўнага асяроддзя, тэлебачанне, радыё і гэтак далей, ну, то бок і асяроддзе тут чалавечае, разумееш, яно ж польскамоўнае ўсё, а крыніцы, з якіх я бяру веды, гэта альбо украінскія, альбо беларускія, таму што ўжо на іншае не хапае проста часу. Вось. І адпаведна атрымліваецца, што я пачаў думаць беларускую. Проста яно так арганічна сталася. Я проста шпацыраваў па вуліцы, абмяркоўваючы ў сваёй галаве планы на сёння там і гэтак далей. Усё гэта адбывалася на беларускай мове. Гэта не адбывалася па-расейску, гэта не адбывалася па-польску. Яно проста натуральна само сабою усплыло. Я ўпэўнены, што калі такія самыя умовы скласці у Беларусі, абсалютная большасць насельніцтва таксама проста пяройдзе у сваёй галаве на беларускую. Гэта не будзе ніякім зломам, не трэба будзе нічога рабіць у сэнсе таго, каб насаджваць беларушчыну, як часам гэта прапагандоны з расійскага штабу спрабуюць данесці да насельніцтва. Проста выключы прапаганду машыны расійскай, і яно ўсё само прыйдзе ў норму. Абсалютна спакойна, самастойна, без усялякага прымусу. Нібы праз 10 год эміграцыя будзе людзей больш на беларускай, чым у краіне. А чаму і не, можа і быць. Усё можа стацца. Адзінае, што патрэбнае зараз, каб выправіць агулам гэтую сітуацыю. І я перакананы, што тая справа, якую робяць усе беларускамоўныя стрымеры, гэта добрая справа, усе пісьменнікі, гэта выдатная справа. Вось, безумоўна, без гэтага ніяк, але гэта базавы мінімум, як кажуць часам. Без дзяржавы мы ніяк нічога не зробім. Мы проста, як гэтая божухна, гэта будзе праклёнам, што мы проста згубім усё, калі дзяржава не стане нацыянальнай. Тут не трэба, каб яна стала беларускамоўнай. Не пра гэта. Проста нацыянальнай, каб яна зберагала нацыянальныя інтарэсы. Каб яна не псавала таго, што псуе. Бо, дарэчы, не так даўно азверонак гэты зноўку равеў, што ён знішчае беларушчыну ў Беларусі. Ну гэта ж пиздец гамон. Ну гэта ж афіцыйная пастанова нейкая ад мента якогасьці, які гэта робяць, каб проста выклікаць абурэнне ў той частцы насельніцтва, якая яшчэ глядзіць у бок нацыянальнага развіцця без Расіі. Вось. І проста каб падняць гэты пыл, шум, гам, гэта жудасна. І дазваляецца, тыпу ўсё паводле закону. Толькі якога закону не зразумею. Я не памятаю такіх законаў у Беларусі, каб такое можна было казаць з тэлебачання. Бо гэта ж, бляха, нацыянальная варожасць. Чалавек кажа, я ненавіджу, я знішчаю. І яму нічога. Вось, Макс, калі б ты павярнуўся зараз на радзіму, размаўляў бы на белмове? Шчыра кажучы, я ж зараз не размаўляю выключна на белмове. Гэта першае, ты павінен разумець, што штодзённа я выкарыстоўваю 4 мовы. Такія умовы ў мяне жыцця. Тое самае было па Беларусі. Я увесь контент, абсалютна увесь, рабіў бы беларускую мову.
на вуліцы адпаведна з тым, з кім размаўляю, таму што сябар мой, пра якога толькі што тебе распавядаў, ён расійскамоўны, ён беларускую не ўспрымае, мы з ім заўсёды размаўлялі расійскую. Тое самае тычыцца, дарэчы, некаторых стигматик, світаначкі, тычыцца і шмат каго іншага. Але я табе так скажу, што Лёха, ведаеш, што змянілася ўжо і ніколі не зробіцца тым, чым было. Гэта стаўленне да тых, хто не хоча падтрымліваць беларускую мову. Просто у лоб я буду называць іх чмошнікамі. Вось, той, хто баіцца і кажа, што так правільна баяцца. Я просто скажу, што ты балота, і ўсё. Вось, ведаеш, за гэты час, за 6 гадоў, у мяне значна менш стала цярплівасці. Просто. Часам я сябе адчуваю, нібы цярпення няма. Вось гэта змянілася і хутчэй за ўсё ніколі не адновіцца. Спачатку скажу, што тут не ў зашорнасці справа тым, што дзяржава не выконвае свой абавязак. Так, яна не нацыянальная, паладзін. Так, чакай. Стигматикс. Белорусский язык и национальная символика были выбраны оппозиционными силами Беларуси. Получилось разделение свой-чужой. Действующая власть зачистила все национально, чтобы не допустить разрастания этих идей. Для них все национально сейчас враждебно. Подрежитости. Стигматикс. Это, до речи, неправильно, ты не правы. Потому что менавіта слово ў слова, тое, што ты зараз напісаў, гэта была моя спрэчка з маім знаёмым, з маім сябрам у 99-м годзе. Я не ведаю, ці ты ўжо нарадзіўся на той час, але я са сваім сябрам спрачаўся, таму што я быў падпісаны на пагоню, і ў той момант яе пачыналі зачыняць. У горадні такая была газета. Вось, і мяне хвалявала гэтае пытанне, што шыльд змянялі на расійскую і гэтак далей. І мне тое самае слова ў слова сказаў, што гэта мова апазіцыі, тэрарызму і гэтак далей. Таму яны аддзяліліся, курва, гэта не яны аддзяліліся, гэта дзяржава аддзяліла іх ад сябе, разумееш? Калі ты не памятаеш, што менавіта ў 90-е быў расхерачаны парламент беларускі, вось, адкуль былі выгнаны абсалютна ўсе прадстаўнікі БНФ, вось, якія, дарэчы, размаўлялі беларускую мову у тым ліку, а потым пачалося зачышчэнне нават літаратурнага боку, таму не. Вы блытаеце першапрычыну. Справа не ў тым, хто размаўляе беларускай мовай, хто абірае яе сваёй мовай, а ў тым, хто гэтаму перашкаджае. А менавіта марыянеткавая дзяржава. Так, зачынілі ЛСТР, Хонар. Так, гэта зараз. І такім выпадку хацеў бы я ўбачыць першага лукашыста беларускамоўнага. А ён жа ж ёсць, ён там спрабуе час ад часу штосьці зрабіць. Марзалюк, падаецца, яго на імя. Такого сапраўднага, упартага, але на мове. Чалавек прывык плыць па плыні, каб перайсці на іншую мову трэба пакідаць. Ну, гэта пра балота ты апісваеш. А навошта, калі дзяржава не стварае контент, нават цэннікі ў крамах, выключна сайты, не абавязаны і гэтак далей. Нават памятаю, у другой палове 10-х чытаў задваротны бок асвяжальнікаў, прыбіральні там эмблемы ЕАС, у які ўваходзілі толькі РФРБ і Казахстан, і там было 3 мовы: казахская, расійская і украінская. Паладзін. Гэта жорсткі тролінг. Так. Ёсць варыянт, дарэчы, нам тут паспаць, каб потым перайсці. І гэта, дарэчы, даволі жыццяздольны варыянт. Мне здаецца, вада там ежа нават была. Дайце паглядзець. Мяне, вядома, цягавітасці зараз хопіць, каб дайсці да прыбярэжнай шашы. А можа, пайшлі, слухайце, што нам, кабанам? Тэмпература пакуль добрая, толькі калі пад вецер трапляем, яна ўніз паўзе, то бок мы, калі што, можам схавацца нават у нейкім вагончыку. Так, нам сюды нешта, я не туды паварочваю. Так, недзе праябаліся, але дзе так, але дзе незразумела. Ведаеце, яшчэ памятаю гэтыя вось рэчы, якія падкрэслівалі наша апазіцыя 90-х гадоў.
Праз тое, што Лукашенко ён жа ж адмаўляў, што ён тыпу стаўленік Расіі. Але былі некаторыя такія вось звесткі праз гэтае, што тыпу нейкая асамблея была, там збор з расейшчынай гэтай. І Лукашенко, пабачыўшы назву краіны Беларусія, ён гэтую шыльду не памяняў, то бок гэта ж тыпу па сутнасці гэта дыпламатычны скандал, правда, але ён спакойна сеў за гэтае месца у Маскве ці Піцеры, я ўжо не памятаю, дзе гэта было. Вось, я памятаю, што на гэта звярнула ўвагу апазіцыя. Тыпу, калі ўжо галава дзяржавы на той момант не бачыць нічога кепскага, што ён сеў за савецкі наратыў, за шыльду Беларусія, а не за Рэспубліку Беларусь. Так пра што казаць у такім выпадку пра яго на нацыянальную арыентаванасць? І былі правыя, мелі рацыю. Так, там на некаторых таварах ёсць і такое байру, і тэкст па-расейску. Паказваюць нам похуй. Не, я, Паладзін, дарэчы, не згодны з табой, што павінен стаяць і. Я ўпэўнены, што Рэспубліка Беларусь і беларусы агулам гэта на сённяшні дзень монаэтнічная дзяржава. І дзяржава мусіць мець толькі адну мову. Дзяржаўную. Карыстацца ніхто не забараняе будь-якой. Абсалютна. Хочаш расейскую, да і кажы на расейскай, ангельскай, кітайскай, гэта твая справа. Але дзяржава павінна клапаціцца выключна толькі пра беларускую. Толькі пра яе. Бо дзяржава нацыянальная. Што ты не кажы, што ты не рабі, як ты не крычы, але дзяржава нацыянальная, нацыя існуе. І мова — гэта самы яскравы вызначальнік гэтай нацыі. З яе ўсё пачынаецца. І прынамсі, вось тое, што мною зараз не ўспрымаецца як нармалёвае становішча, гэта тое, што моладзь лічыць нармалёвым не разумець нацыянальную мову сваю. Пры гэтым яны лічаць сабе беларусамі. Гэта непрымальна, так немагчыма такое быць. Каб некаторыя маглі нават сабе без сораму сказаць, што прабачце, але я не ведаю. А яны проста кажуць, а на халеру яно мне патрэбна. Гэтага проста не мусіць быць як явішча будь-якога. Так. Дарэчы, была ў мяне шакоўная спрэчка з расейцам пра Беларусі. Зараз распавяду. Мне падаецца, іх аргумент адзіны, што гэта па-вашаму пішацца так, а па-нашаму вось так. І яны нават не ведаюць, што гэта лухта. Што і па-расейску, і па-беларуску пішацца аднолькава. Так, давайте аккуратно пройдем праз масток. Слухайце, ўсё ж таки не марна я пайшоў зараз, тому што мы ўсё ідзеем, а нам нават цёпла, бачыце. Зараз дойдзем, ну і будзем захоўвацца ўжо, бо першая гадзіна дня нам трэба завяршацца. Так, але ты не ведаеш такі закон, нават рэферэндум у цалкам расійскамоўнай краіне, трэба, каб нейкая крытычная маса карысталася беларускай адразу, а ўжо потым моўны закон змяняць. Паладзін, давай не будзем мы зараз казаць пра закон, таму што, па-першае, ён быў зменены супраць закону. Моўнае пытанне ніколі не павінна было трапіць на рэферэндум, а ніяк. І чамусьці ўсе забываюцца, што Лукашенко парушыў шмат якіх законаў, калі гэта ўсё змяняў. Вось, а сёння мы, куро, будзем
гэтую памылку выпраўляць па законе якомусьці. Па якому гэта законе мы будзем гэтую памылку выпраўляць, калі гэта нават не павінна было трапіць агулам на павестку будь-якую. Ну, не, я не згодны, паладзін. Трэба іншы механізм абіраць дзеля гэтага. І гэта было зроблена супраць закону. І гэтая памылка менавіта з'явілася і выкарыстоўвалася з адпаведнай мэтой. Мы можам зрабіць наступнае, ну так, груба кажучы, вось заўтра я прэзідэнт. Я проста вяртаю дзяржаўную мову беларускую, калі хтосьці будзе штосьці казаць супраць гэтага, адказ будзе адзін. 30 год мы жылі ў такіх умовах. Вось зараз мы будуем дэмакратычнае грамадства, потым разважаем. А пакуль што яно будзе так. Вось 30 год церпім. І будзе той самы падыход, які Лукашенко прапанаваў у 96-м годзе. Проста зрабіў і ўсё, і сраць на ўсіх. Так, такі аргумент быў, але я знайшоў такі дакумент о КСМ, класціва стран мира, там Беларусь, ніяк інакш. Гэта ў твар кінуў. Было цудоўна, мальчыкі яны пачалі пыкмыкаць, но увогуле болей пра мне не казалі. Ну так. Ведаеце, ёсць шыкоўны гэты стрымер, блогер, лепей казаць, украінскі, які робіць тое самае з украінскай гісторыі і па дакументах там гэтых. Вось, часам яго цытуе нават гэта Балаганаў. Але ў ролікі трапляюцца мне таксама ў Ютубе ягоныя. Калі яны там пачынаюць нешта яму казаць, тое ці іншае. А запошты, што глядзеў, гэта наконт фашызму было. Ён там тыпу звычайнае пытанне задаў гэтым зэтнікам. Яны на яго наехалі, што ён тыпу Бандера, фашыст, усе справы. Вось, і ўсе, хто з вамі спілкуецца, размаўляе, то адпаведна таксама яны падтрымліваюць гэты геноцид усяго і ўся. Вось, ён так дае высновы і пытаецца, што, тыпу, значыцца, сябраваць з фашыстамі гэта зло, правда? Яны такі, так, правда. Ён загулі, калі ласка, там, такую-то дамову паміж савецкай Расіяй і фашысткай Германіі. І, карацей, там, хлопцы на гэта, як кажуць, на ачко селі. Як ты кажаш, твары пазмяняліся, аж, ну, там тое самае, гэта смешна выглядае. Так ты пасварышся з Расіяй, з Еўразвязам? Не, ні ў якім разе, паладзін, чаму ты так вырашыў? Я ні з кім не збіраюся сварыцца. Чаму моўнае пытанне краіны гэта пытанне нейкай іншай краіны? З якой гэта нагоды раптам сталася так, што на якой мове размаўляе, якая мова і з'яўляецца дзяржаўнай, гэта пытанне ўвогуле кагосьці хвалюе апроч гэтай дзяржавы і яго насельніцтва, калі так можна казаць, яго нацыя. Чаму гэта сварка нейкая павінна паўстаць увогуле? Бо ў ЕС такое не прымуць. Прымуць? Чаму не? Усё будзе па закону. Ты проста не ведаеш механізму. Я ж кажу, трэба іншы механізм. А механізм наконт павяртання да беларускай адзінай мовы, ён даволі просты. Гэта простое, што вынікі рэферэндуму не былі не прызнаныя ўвогуле ў свеце апроч Расіі. Толькі Расія прызнала вынікі таго рэферэндуму. Таму што былі парушэнні, было ўсё даведзена да прадстаўнікоў улады іншых краін, таго ж Еўразвязу, Амерыкі і гэтак далей. То бок доказы былі сабраныя, тое, што гэта фальсіфікавалася. Вось, і адпаведна было прынятае рашэнне, што не, гэта была фальсіфікацыя, і праз гэтую норму яна будзе проста адмененая. Вось і ўсё, там не трэба нічога такого, ты думаеш сабе, што прыйшоў да ўлады там па стале, пляснуў далонню і сказаў, усё, усе размаўляем беларускую. Не, пра што ты кажаш? Я ж не аграрны дыктатар. Хаця і працаваў у калхозе 2 гады. Але тым не менш. Я вельмі далёкі ад такіх паводзін.
Тая змена закона была зроблена, адкатваем жа ж было. Так, гэта ёсць, на гэта ёсць абсалютна нармалёвы, адэкватны, легітымны механізм, які адкатвае дзеянні закону. І ўсё. Просто як напісаў Фэй, сапраўды, вось гэты коротка адкатаць, адкаціць назад. Вось так гэта і будзе выглядаць. Вядома, што па законе гэта робіцца даволі доўга. Там падаецца знак калісьці казаў, што гэта зойме часу ад паўгады да году, але ж усё будзе зроблена, усё прыведзена. Усё будзе вельмі добра выглядаць і падстаўна. Так, таму ў спрэчках можна карыстацца іх, калі яны пра законны дакументы чуюць, адразу нешта пачынае ў галаве працаваць крыху. Ну, таму што баяцца, так. Але я згодны з табой, Вячеслав, так. Так можна і пра стварэнне любой дзяржавы казаць. Усе дзяржавы ствараліся незаконна, і першыя законы прымаліся без галасавання. Не, ну ты штосьці ў іншы бок, Паладзін, палез. Ты пра стварэнне дзяржаў, якім чынам яно ўсё гэтае робіцца, і да унутраных законаў. Ты гэтае штосьці, падаецца, проста ў іншы бок зараз паляцеў. Гэта абсалютна пра іншае. Па-першае, што да стварэння дзяржаў, пытанне, як ты кажаш, можна даябацца, та на здароўе. Але ёсць разуменне згоды. Згоды, якую выказваюць абсалютна ўсе дзяржавы свету, назовем гэта так. Ва ўмовах глобалізацыі нам не трэба толькі на суседаў спадзявацца. Тут ёсць увесь свет. І ўвесь свет ведае, што ёсць дзяржава Беларусь. І што ў гэтай дзяржаве ёсць дзяржаўна-ўтворчая нацыя беларусы. З гэтым пагодзяцца абсалютна ўсе. І менавіта гэта з'яўляецца падставай для стварэння нейкай краіны. Які яшчэ могуць быць пытанні? Мне падаецца, ніякіх. Пра механізмы перадачы ўлады, ну, можа быць, штосьці такое. Але ж тут будуць, ведаеш, як заўсёды гэта бывае, чаму Лукашенко, напрыклад, трымаўся ў сваім крэсле так доўга, менавіта простое, што ён дабаўляўся з усімі. Будзе гэта добры чалавек, будзе гэта злы чалавек, мець намеры нацыянальныя альбо не антынацыянальныя, неважна. Просто трэба дамаўляцца. Вось, і тое самае адбудзецца ў будучыні. Ну, стане проста беларуская дзяржаўная, ўсё роўна ўсе будуць дамаўляцца, калі, вядома, ініцыятыва будзе сыходзіць з абодвух бакоў. Калі хтось там пакрудзіцца з дзяржаў, што, божух, мы прыбралі расейшчыну з Канстытуцыі, як так? Ды я з вамі размаўляць пасля гэтага не буду. Ну, дык, ну і добра, не хочаш, не трэба. Але я ўпэўнены, што гэтага не адбудзецца. Я ўпэўнены, што ніхто так не скажа. Мы амаль павярнуліся нарэшце. Так. Так, ну мы жа ў сваіх мэтах хочам выкарыстоўваць гэта. Фэй-нахабшчык. Не, хлопцы, трэба быць разумнейшым. Не трэба проста ў лоб штосьці рабіць. Ніхто так, я спадзяюся, ніхто так не робіць. Гэта тычыцца будь-якога пытання. Трэба быць разумнейшымі, хітрэйшымі і падыходзіць да ўсяго з галавой. Так. Медвежатины бахнули. Водицы запили. Павярнуліся. Ну што, мы сёння добра так набадзяліся. Мы сёння прайшлі адшмырэць колькі лакацый. Давайте сюды. Будзем лягаць спаць, будзем чакаць ранку. Ну і адпаведна на наступным стрымы ў чацвер мы будзем ужо загатаўляць усе неабходныя нам інструменты для зраблення варштату. Вось потым куфара. Адпаведна потым будзем вудзіць рыбу. Ну і гэтак далей, гэтак далей, гэтак далей. Там у нас яшчэ, наколькі я памятаю, было 5 гэтых. Як яны завуцца, божухна? Каб рыбу вудзіць. Вось, забыўся.
жэрліцы. Адпаведна, мы іх таксама паглядзім. Але рыбу лавіць мы будзем крыху пазней. Так, ну пакуль што такія справы, паглядзім у вакенцы. Так, схвалююць правы чалавека і чалавечыя каштоўнасці. Не, Паладзін, ты не правы. Яны таму і абараняюць правы меншынстваў, не толькі сексуальных. Ты не правы, зноўку. Зараз яны на баку беларускамоўных, таму што яны пад прыгнётам. Не правы. А пасля такой адкаткі закону будзе шмат смроду пра тое, што прыгнетаць расейскамоўных, і яны стануць на іх бок. Не стануць. Якая справа ЕС да карупцыі ва ўкраіне? Яшчэ якая, бо гэта грошы іхныя. Гэта ж унутраная справа гэтай краіны. Не. Яны выдатковваюць шмат грашэй на тое, каб яно дайшло да справы, якой займаюцца, а не тое, каб яны па кішэнях былі рассунутыя. Тут ты зноўку не правы. Зараз што ўбачыў, Беларусі ў касах самаабслугоўвання нельга абіраць ніякую мову апроч расейскай ці ангельскай. У суседзях, падаецца, было. Ну так, аж мурэнчык. Чаму Малдове і Грузіі яны даюць парады і кажуць, што рабіць на шляху ў еўрапейскую сям'ю? Там, па-першае, ёсць прынцып, ён, дарэчы, добра арганізаваны быў і паданы у гульнях цывілізацыя, калі ты ведаеш іх. Там ёсць проста спіс правілаў, якія трэба табе, як гэта, божых назывецца, следаваць, правда ж? То бок, якія ты павінен выконваць правілы, каб у цябе былі механізмы стрымлівання некаторых галін улады, і у тым ліку абароны меншасцяў. І ўсё, то бок, гэта проста агульныя каштоўнасці ў гэтым звязі, назовем гэта так. І яны хочуць, каб усе чальцы, яны адпавядалі гэтым патрабаванням. Гэта не дыктоўка, ніхто не надыктоўвае. Ты, калі не хочаш іх выконваць, не выконвай. Таму і не ідзі ў гэты звяз, калі табе ты кажацца. Гэта не... Што там є такога, каб сказаць, што яны прымушаюць цябе зрабіць? Я не ведаю, шчыра кажучы. Мабыць, нейкую толькі падатак увесці. Хутчэй за ўсё гэта так, ён агульны на падтрымліванне ураду. Вось гэта можа быць. У любым выпадку гэта проста ж, як кажуць, бюракратія. Так. У банкаматах кітайская з'явілася. Жудасна. Так, ёсць у розных месцах, але заўсёды таму карыстайся, пакуль ёсць. Яны давно былі заклапочаныя карупцыя ва ўкраіне. Не на такім узроўні. Гэта проста заклапочанасць той самай, яка было, як ты кажаш, пры падтрымцы беларускамоўнага беларусаў падчас пратэсту. Тая самая заклапочанасць. Гэта ні пра што не кажа. Будзем хітрэйшыя, мы не скажам расейцам, што плануем прыгнятаць. Ты, Ігоры, слушна думаеш сабе, мне падабаецца хада тваіх думак. Дык Беларусь, не маючая выхад ні на еўрапейскі рынок, ні на расійскі, ператворыцца на падобие Прыднястроўя. Паладзі, няправда. Давай без панікі гэтай. Усё роўна ніхто не хоча пазбаўляцца рынкаў. Чаму ты зноўку пераходзіш ад моўнага пытання, унутрана-беларускага, да нейкіх эканамічных знешніх пытанняў? Ты, мне падаецца, альбо ты працянуты наскрозь прапагандай, таму што ніякай сувязі паміж гэтым няма. Ты разумееш? Ты адзінае, чаго хвалюешся, баішся, мне падаецца, гэта простое, што менавіта Расія, убачыўшы, што павярнуліся да нацыянальнага накірунку беларусы, яны пачнуць менавіта прыгнятаць беларусаў, схіліцца да іх боку зноўку. Вось ты гэтага баішся. І гэта сапраўды добры пункт, але гэта не няправільны пункт, простое, што гэта супраць закону. І менавіта гэты рычаг, калі з'явіцца, то бок, глядзі, што адбудзецца так умоўна, зноўку малюем сабе ў галаве, што мы пішам, што мы прыбіраем статус расійскай мовы ў дзяржаўнай. Усё, у нас застаецца беларуская. Мы падтрымліваем беларускую, то бок ёсць праграма па падтрымцы культурных каштоўнасцяў, аднаўленне замкаў, напрыклад, музеяў, выкапні усялякія робяцца гэтыя гістарычныя даследаванні выключна з беларускага пункту гледжання. То бок гісторыя наша пачынаецца не, з Другой светавой вайны, а давайте так, шчыра, прыблізна з 8 стагоддзя. Так, нашай эры. Назовем гэта пакуль што так. Менавіта беларуская дзяржаўнасць. Вось. І што ў гэтым выпадку зробіць Расія? Усе абсалютна перакананы ў гэтым. Тут няма сумневу. Расія скажа, што? Якой халеры? Гэта кепска, так нельга. Дыпламатычна мы адказваем, што не, так можна, бо гэта наш выбар, гэта наша гісторыя, наша дзяржава.
У адказ на гэта яны будуць уводзіць свае санкцыі, што па сутнасці не з'яўляецца законным. Вось. І праз гэтае ўжо для нас адчыняецца накірунак заходні, абсалютна цалкам я ўпэўнены, паўднёвы, абсалютна ўпэўнены, што Украіна нас падтрымае. Вось. І ў гэтым выпадку, Паладзін, у Беларусь будзе мацней праз тое, што будзе сувязь моцная Беларусь, Украіна, краіны Балты, Польшчы. Памятаеш, такое было паняцце як інтэрмарыум? А яно ж існуе, менавіта супраць гэтага і працуе прапаганда на сённяшні дзень на тэрыторыі Беларусі надта моцна, каб увогуле людзі забыліся, што гэта такое інтэрмарыум. Калі не ведаеш, пагуглі, пачытай, і ты зразумееш. Дзякуючы гэтаму ўтварэнню у Расіі проста не будзе магчымасці што-небудзь прадаваць без нашай згоды на захад. Нішто не правязецца, нішто не праплыве, ніхто нічога не пракладзе без нашага дазволу, без гэтага аб'яднання інтэрмарыум. Вось. Такі план. Быў прэзідэнт з Македоніі, назву змянілі, а ў ЕС не ўзялі. Во, прэтэндэнт так, гэта і горы. Пра тое марыць, што нас запросяць у Еўразвязь. Не, рынкі адчыняць. Так, можна пра гэта распавядаць, можна пра гэта і казаць. Тое, што ў нас будзе магчымасць пры гэтым яшчэ і палепшыць стан эканомікі, зноўку паўтаруся, трэба быць мудрэйшымі і разумнейшымі і хітрэйшымі, праз тое, каб проста зменшыць ціск Расіі, праз тое, што Расія зараз на нас цісне, у нас адбіраюцца абсалютна ўсе прыбыткі, якія агулам узнікаюць на тэрыторыі Беларусі. Мы не кантралюем гэтыя ні фінансавыя, ні культурныя прыбыткі. Усё гэта выцякае з краіны ва ўсе бакі. З гэтага Беларусь нічога не мае. Адпаведна, нам галоўнае зараз гэта, каб людзі пачалі гэтыя культурныя і эканамічныя прыбыткі захоўваць у Беларусі. І толькі дзякуючы гэтаму мы зможам, на мой погляд, такі сціплы погляд, павысіць сабе той самы ВУП на 10 разоў прыблізна. Ну, на 3 разы гэта ў бліжэйшыя 10 год. Разумееш? Я не бачу падстаў, я не бачу страху ніякага, каб гэтага не рабіць, толькі праз тое, што страшна перад Расіяй. Гэта трэба рабіць. Так, на расейцаў так, адно толькі не пачнецца смута, Беларусь нікуды не дзенецца, а са смутай думкі расейца можна не ўлічваць. Смутай я не згодны з табой, смутай ніякай не будзе, Паладзін. Ты зноўку памыляешся надта моцна, ты проста забыўся, што было ў 20-м годзе. Ты проста забыўся пра тое, што больш за 1 мільён чалавек выйшла у адзін дзень. У адзін дзень больш за 1 мільён чалавек па краіне выйшла на вуліцу, каб сказаць: «Хопіць, досыць». Гэта на сённяшні дзень 8-я ці 9-я частка насельніцтва. Гэты мільён, гэта тых людзей актыўных, якія пераканана і ўпэўнена давядуць усім, хто не выйшаў тады на вуліцы, што яны не правы, яны не маюць рацыі. Ты пра якую смуту кажаш? Ніякай смуты не будзе. Абсалютна ўпэўнены ў гэтым. Будуць, вось тут я падкрэслю, будуць атрады КДБ, атрады расійскіх гэтых, як баляць, зялёных чалавечкаў. Будзе. А смуты ніякай не будзе. Гэта ідэя, якая засталася на паперы, гэта ідэя, якая працавала на працягу 100 год. Ты зноўку памыляешся. Гэта была Рэч Паспалітая абойгов народов. Яна назвалася, яна працавала. А вось, адзінае, што, твае праблемы былі ў той час, не было глобалізацыі і кіравання. Всё, хлопцы, выбачаюся, трэба завяршацца, мне трэба бегчы ўжо. Вам велічэзны дзякуй за прагляд. Вось, мы з вами пабачымся заўтра. Вось, у Твічы нешта ты прыдумаў, неправда. Вось. Так, пойдзем у рэйд. Як заўсёды, Ралев. Усё. Дзякуй велічэзны. Як заўсёды, падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Пабачымся заўтра. Спадзяюся, што нічога не зменіцца з майго боку і стрым адбудзецца. Усё, усім пакуль. Добрага дня. Две минус. И то занадто далеко.